Вітаем спадарства на Белсате. 253-й день протестов. Сергей Подсасонный, политолог Дмитрий Балкунец побач со мной. Вітаю вас так само. Вітаю. У нас не выпадковы ваш визит сёння сюды. Александр Лукашенко говорить гучныя словы про змову, про рыхтаванне забойства ягоных сыноў. ФСБ расійская говорить про дзяржпераварот. Вы таксама уцякалі з Москвы, уласна кажучы, дзе маглі б аказацца ў гэтым самым котле, але яшчэ за некалькі дзён да з'яўлення гэтага матэрыялу на ОНТ вы гаварылі пра тое, што відэо вось-вось нейкае, напэўна, з'явіцца. І вось з'явілася. Якія першыя думкі пра гэта? Это продолжение триллера Манкурты, который снимает семья Эйсмонт, осваивает бюджет и показывает белорусскому вождю, что вот вокруг заговор плетут какой-то. И он в это верит, выделяет новый бюджет и дальше хочет продолжения. Может быть, он сам в этом участвует. Поэтому я думаю, что еще будет много серий, такой многосерийный сериал, который как-то он хочет донести и обществу белорусскому, и уже внешним партнерам, что есть какая-то теория заговора, всемирного заговора. Лукашенко хочет этим оправдать свое поражение на выборах, хочет оправдать, что вот все протесты и благодаря вот этим заговорщикам. И я напомню, что еще летом это были другие заговорщики, и Терцель раскрывал другие имена сотрудников СВР российского, генералов, которыми он пугал белорусских чиновников, что вот эти генералы хотели свергнуть. И вагнеровцы в белорусских лесах. И еще там были другие лица, и Майки Ник потом появились. Кстати, вот я хочу добавить интересный сюжет. Это же в пятницу у него был в гостях Мишустин, а в прошлый приезд Мишустина как раз Мишустин был зрителем, невольным, можно сказать, зрителем раскрытия большого заговора вокруг крепкого орешка, который Майки Ник сделали. А сейчас Мишустину повезло. Он как-то вот не попал в число зрителей, первых зрителей, которые бы услышали историю о том, что вот раскрыли такой заговор, который организовал Байден, еще какие-то лица ЦРУ, ФБР, который вообще занимается ФБР, внутренней политикой США, но у Лукашенко это, видимо, одно и то же, все вокруг. Ну, напевно, Лукашенко просто глядзіць амерыканскае кіно і гэта ў яго на слуху. Я не ведаю, увогуле, яшчэ раз сказаць, мы размаўляем сёння, вы палітолог, але не ведаеце, гэта тут пытанне тое, што кажа Лукашенко, увогуле да палітолага. Это к медикам, да, это, конечно, к психиатрам, к врачам, которые должны дать соответствующую оценку его последним действиям, заявлениям, потому что у человека мнительность очень высоко развита и какая-то теория преследования, заговора. Он почему-то верит, что кто-то хочет его убить, и при этом это происходит уже с августа примерно. Помните, он поехал на МЗКТ и кричал: убейте меня, убейте меня. Потом он кричал, что его кто-то хотел убить, какое-то покушение на него готовили там в рамках дела Чаушеску или что-то такое было. Сейчас снова у него эта история. Видимо, это весна еще возникла, и какие-то другие проблемы возникают, финансовые, скорее всего. Это тоже как-то бьет в мозг ему, и он пытается вот таким образом продемонстрировать своему окружению, в том числе, и, может быть, и в Москве, что вот есть какая-то теория заговора. И Лукашенко сознательно эту провокацию организовал в Москве. Это провокация, на мой взгляд, спланированная белорусскими властями заранее. Видимо, Вакульчик и кто-то там, его бригада, вели этих ребят, и они сознательно с ними, возможно, играли в какую-то игру, вот в кошки-мышки, и пытались раскрутить их. Я не знаю, о чем они говорили. Я, честно говорю, никого из этих лиц не знаю лично, я только там вот двух знаю заочно всего лишь. Поэтому то, что эти люди что-то обсуждали, но это их право обсуждать, не обсуждать. Конечно, я против любых заговоров. Самі яны ні да чого не закликаюць. Па сутнасці, ёсць правакатары, якія да нечага закликаюць, а ты сядзіш і робішся таким маўклівым суразмоўцам, але цябе вінавачваюць пры гэтым у нейкіх справах. Абсолютно верно. Вот даже вот здесь за столом вот какой-то показывают видеоряд, где участники какого-то там заговора, Федута с вилкой сидит, видимо, это то самое оружие, которым планировали что-то совершить. И думаю, что такой кухонный разговор, кухонная беседа, где были, очевидно, засланы из Беларуси, подчеркну, из Беларуси провокаторы, которые их развели. И вот до момента этого выхода фильма было известно, что в Москву на эту же, вот, видимо, спецоперацию присылали и других, или хотели зазвать других лиц. Вот и Ольга Карыч говорила, что ее кто-то тоже зазывал на какие-то ток-шоу, не называя даты, сказали: срочно приезжайте на какую-то важную встречу, чуть ли не переговоры с Путиным. Ну, это, видимо, такая постановка, нужна была Лукашенко что-то продемонстрировать. Почему в Москве? Он хочет Путина в эту игру втянуть, он хочет Россию в эту игру втянуть, сказать, что мы в одной лодке. ФСБ утягнулася ў гэтую гульню? У меня несколько версий.
версии. Либо они прозевали это, и потом уже начали по итогам отыгрывать, либо они просто троллят за вагнеровцев, например. Ну, подыгрывают. Либо они играют на фобиях ФСБ Лукашенко. і Терцеля не супадаюць. Тут ФСБ кажа пра дзяржпераварот, які рыхтаваўся 9 траўня. На гэта варта звярнуць увагу. А у Беларусі гавораць, што гэта падрыхтоўка ЦРУ ФБР і размова ідзе пра чэрвень-ліпень. Да, но они не состыковались. Еще замечу, когда ФСБ делает там свои какие-то расследования, либо что-то скрывать, они тут же дают какую-то картинку обычно. Ну, наверное, мне так кажется, делают. А здесь они ждали, когда закончится показ по белорусскому телевидению этого сюжета, этого блокбастера, и после этого дали заявление, что вот 9 мая какая-то провокация. Еще я добавлю, белорусский телеканал эту сенсацию, в кавычках, выпустил не первой новостью, а третьей. То есть сначала субботник, потом еще какую-то ерунду, а потом только рассказали, что вот на Лукашенко готовилось покушение. Это же вообще претендует на мировую сенсацию. Байден готовил покушение на Лукашенко. Но это сенсация мировая. Но CNN, BBC никто это не взял, потому что все понимают, что это какой-то детский... У галаве Лукашэнкі. Зрэшты, давайте ўжо цяпер перанесемся на гэты суботнік, і мы маем гэтае відэо спадарства, тое, што нагаварыў на суботніку, уласна, сам Александр Лукашенко пра Гомельшчыну, пра вось гэты склеп, где нібыта сыноў хацелі хаваць. Ну, абсолютно абсурдныя рэчы, паслухаем. Захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Я молчал. Затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Мы по каналам соответствующим предупредили и Россию, и других, чтобы были в теме «не дай бог», ответ будет жесточайшим. Мы их захватили в Москве, они побоялись из США. Прилетели агентура, какой-то Зинкович. Мы их отслеживали, наблюдали. Они боялись сюда ехать после того, как мы задержали несколько групп, которые сюда оружие свезли, уже в тайники спрятали. Они уехали в Москву. И кто там еще? Наш же был этот Федута. Потом стали шире смотреть. Костусев появился там. В меньшей степени он в Москве не был. Мы вышли на него здесь. И ряд других. Они уже сегодня видны, поэтому мы можем какую-то информацию озвучить. Я попросил президента России и Терцель своего коллегу Сашу Бортникова, ФСБ, и мы их там взяли. Не дай бог они прикоснутся к моим детям, которые вообще не причастны к этому. Не дай бог не только к моим, к вашим. Это будет, вот прямо говорю, это будет страшная резня. Но меня удивляет другое. Почему американцы себя так ведут? Ведь поставить задачу устранить президента, запомните, не может никто дать согласие, кроме высшего политического руководства. Вось такія выказванні Александра Лукашэнкі. Зноў вярнулася гэтая тэма зброя, якая завезеная ў Беларусі у тайніках. Яшчэ раней Александр Лукашенко гаварыў пра тое, што тоны, тут трэба падкрэсліць, тоны зброі праз украінскую нібыта мяжу прыязджалі ў Беларусь, прывозілі яны іх, затрымалі. Цяпер зноў у тайніках закладка гэтай зброі. У мяне ўзнікае пытанне, калі Терцель, гэты кіраўнік беларускага КДБ, такі раскрывае усе гэтыя злачынствы, беражэ Александра Лукашэнку і гэтак далей, вось гэтыя ўсе загавары і перавароты, то чаму праз беларускую мяжу ездзіць гэтая зброя? Вось як тады беларуская мяжа ўвогуле выглядае? Як можна правозіць гэтыя тоны, тайнікі, закладкі і гэтак далей? Помните, шведский десант высадился практически над резиденцией Лукашенко? Шведские мишки. Вот примерно так, я думаю, выглядит белорусская граница сегодня. И она дрявая, контрабанду возит, известно. Поэтому я думаю, что и оружие могут возить, но оружие возят в основном в телевизионных картинках белорусских телеканалов. Потому что я не думаю, что есть у кого-то серьезные планы совершать какое-то военное нападение на Беларусь. А Лукашенко после
поражение на выборах, обвинял в этом Польшу, что она хотела половину территории захватить, потом Россию обвинял летом, Вагнер, Украину, вот у него кругом все, сейчас до Америки добрался. Он хочет быть в центре внимания всемирного. Вот видит, что проблема между Вашингтоном и Москвой, он туда лезет, пытается там себя как-то навязать. Была проблема с Навальным, он в этот скандал Берлина, Москвы влазил, то есть он как-то вот здесь пытается быть Александр на чеку. Лукашенко ніяк особливо ніхто не зауважає, і, як він каже, устраняць ніхто не збирається. Ось усё ён каже, нібыта сам закликает до гэтага ўсяго. Сам хочет, чтобы его убили, но он так, видимо, мыслит в своих каких-то, в своем мирке живет и считает, что его кто-то должен обязательно свергнуть. Он никому не нужен, никому не интересен, его воспринимают как шута. Даже в России его воспринимают как шута исключительно, и не более того. Его серьезно никто давно не воспринимает, этого человека. Он давно заврался, и все его вот эти постановки, это больше такие сюжеты, которые вызывают улыбку у экспертов, у журналистов российских. Они смеются с этих всех постановок. Ну, то есть это очевидно, что так и есть. Я думаю, чиновники российские тоже смеются над этим. Помните, когда Пескова попросили прокомментировать пленку, которую Лукашенко передал радиоперехват Майка и Ника? Ну, Песков попросил... Зрэшты, гэту сітуацыю таксама прасілі каментаваць Пескова. Ён адмовіўся ад каментара, сказаўшы, што гэтыя людзі, которых затрымалі, у прыватнасці Зянковіч, Федута ці Кастусёў, яны не маюць ніякага дачынення да Крэмля, па гэтаму каментароў тут не будзе. Але з іншага боку, Крэмль увесь час ўсё ж таки падтрымлівае Лукашенку. Да, это такая политическая игра, поддерживать его на официальном уровне. И даже вот на силовом уровне мы видим, что есть некоторая поддержка и попытка показывать, что Беларусь — это для России важный стратегический геополитический регион. И так, я думаю, Кремль будет дальше видеть, несмотря на то, кто будет там главой государства, Лукашенко или кто-то другой. Но мне кажется, что сейчас вопрос стоит уже об каком-то ином этапе развития двухсторонних отношений. В частности, визит Мишустина, я думаю, был не случайен. Там, вероятно, все обсуждали дорожные карты, которые планируют подписать. И в этой ситуации здесь есть определенная, на мой взгляд, проблема для Кремля, потому что Лукашенко нелегитимен в Беларуси, и любая его подпись может вызвать неблагоприятные последствия для российско-белорусских отношений. Непонятна реакция общества, какая может быть в случае, если Лукашенко что-то будет подписывать, тем более, если это может грозить белорусскому суверенитету. Поэтому мне кажется, что у Кремля такая двоякая позиция. Да, он загнан в угол, и с ним можно делать все, что угодно. Але з іншого боку, его признали. Признали, но бумаг-то никаких с ним больше никто никогда еще не подписывал с тех пор. Признали, ну и все. Ну, президент, как бы его Россия считает, встречается, но так не часто. Але ці гэта для самого Александра Лукашенко не сігнал, што ты можаш сілавымі метадамі рабіць усё, што хочаш. На гэтых выходных у Менску учора мы бачылі вайсковыя патрулі. Да? Чего николи не было у него Беларуси. нет другой поддержки. То есть армия, спецслужбы и его охранка, которая его охраняет от каких-то там заговоров, покушений. Кстати, я вспомню еще, помните, он в 94 году, когда был оппозиционным кандидатом, шел на выборы, он тогда сам на себя устроил покушение. Шейман тогда стрелял, обстрелял его автомобиль. Ну, вось, уласна, гэта размова пра Ліёзну, так, ідзе, калі быў гэты замах у Ліёзна, гэтак званы замах, самі сябе абстралялі, зрабілі выгляд, што... Поехали в баню. І паехалі гэта ўсё адзначаць, уласна. Цяпер ізноў гэта ўсё выходзіць. Давайте паслухаем кіраўніка беларускага КДБ спадара Церцеля, што ён таксама заявіў. Участники данной группы детально спланировали и приступили к практической реализации замысла по физическому устранению президента Республики Беларусь и членов его семьи, организации вооруженного мятежа с целью захвата власти насильственным путем. Мы обратились в Федеральную службу безопасности Российской Федерации, при содействии которой Зинькович и иные причастные лица были задержаны. В отношении задержанных Комитетом государственной безопасности возбуждены уголовные дела по соответствующим составам преступлений. Ось Іван Церцель, старшыня КДБ, тут раскрывае адно за другім злачынствы. Тут ужо жарты ходзяць па інтэрнэце, што за год гэты Церцель раскрыў столькі ўсяго, што нават хіба вайсковага звання такога няма, якое можна яму даць. Да, и вполне можно эти все боевики, которые не сняли триллеры, подавать заявки на какие-нибудь кинофестивали. Может, Оскар дадут или еще что-нибудь, вполне допускаю. Яшчэ адзін вельмі важны
важны момант, бо хіба Злучаныя Штаты тут з'яўляюцца не толькі пасля таго, як Байден паразмаўляў з Пуціним па тэлефоне, і Лукашенко гэтым ізноў карыстаецца, тое, што вы кажаце, ён заўсёды спрабуе быць у гэтай струе. Але тут яшчэ іншы момант. 26 красавіка Злучаныя Штаты маюць прыняць рашэнне па санкцыях у Беларусі, па Беларусі, і гэта можа быць вельмі сур'ёзна для гэтак званага афіцыйнага Менску. Ці вось гэты амерыканскі вектар, гэта не тыя санкцыі, і не трэба набіраць зноў чарговых закладнікаў, каб потым іх прадаваць за гэтыя санкцыі, бо ўсё ж такі спадар юрыст Юрась Зянковіч гэта амерыканскі грамадзянін. Да, я думаю, что белорусские власти пытаются, может быть, заложников брать. Я, честно, не понимаю, зачем они пошли на обострение с Америкой сейчас, устроив эту провокацию, вытянув американского гражданина в Москву и белорусского гражданина. Но думаю, что это какая-то недалекая игра, потому что вот Фишер, посол, она вот на днях вчера, по-моему, выпустила интервью, и она сказала, что она ждет белорусскую визу. Она хочет приехать, видимо, в Минск и грамоты даже, может быть, вручить. Но в этой ситуации вручать грамоты человеку, который обвиняет президента США в подготовке на него покушения, серьезное обвинение. Я думаю, что Фишер до Минска так и не доедет, мне кажется. И вообще это означает, что отношения с США будут дальше подморожены, а санкционный пакет, думаю, очень сильно маячит перед Лукашенко. И, кстати говоря, отчасти для России это выгодно, ведь, что вот он в изоляции полной. И, да, он и будет дальше в изоляции, он ни с кем, кроме Москвы, контакты иметь не будет. Даже с Китай от него отворачивается, не хочет с ним иметь никаких дел, он токсичный. Вот только губернатор российский. Вот он съездил к Алиеву, денег хотел, но, видимо, там больше надо было ему еще как-то себя показать, что даже с ним какие-то президенты встречаются. Но он там скандал устроил дипломатический, фактически поругался со страной ДКБ Армении своими заявлениями, то есть спровоцировал очередной скандал. То есть человек скандальный, токсичный, и с ним Беларусь не имеет никакого будущего, никаких перспектив. Еще я добавлю, вот тут прозвучало про 9 мая. Почему эта дата именно всплыла? Мне кажется, что Лукашенко боится любых сейчас манифестаций в Минске, абсолютно любых, по любому поводу. И, может быть, это сознательно было вброшено, что 9 мая кто-то что-то планировал сделать. Это будет, может быть, основанием для белорусских властей отменить парад, по финансовым соображениям и не только. И, может быть, вообще все мероприятия массовые отменить в Минске, запретить их 9 мая. Потому что Лукашенко боится, что если вдруг 9 мая выйдут граждане, жители Беларуси, на свой парад Победы и отпразднуют его без участия Лукашенко, то он боится этого. Он боится, что вновь выйдут сотни тысяч людей, а он понимает, что в Минске у него поддержка стремится к нулю. Уласна, ці тут, калі разглядаць, яшчэ вярнуцца да амерыканскага вектару, ці гэта не гульня Москвы таксама, калі зараз абвастрыць адносіны паміж Менскам і Вашынгтонам, то і не трэба гэты амбасадар у Менску, Москва таксама не надта хоча яго бачыць. Я думаю, тоже может быть такая история, и Москва в этой истории могла подыграть ему, Лукашенко, что раз, смотри, заговор там у тебя, а он же мнительный человек, он может вот реально поверить, что вот, оказывается, заговор раскрыли. Ну, вот такое допускаю, да, и в этой ситуации, но только в этой ситуации содержание Беларуси все-таки выпадает на плечи Москвы. И, конечно, это затратная история. Александр Лукашенко увесь час нешта анансуе, увесь час кажа, што будзе цікава, увесь час нейкія робіць такія заявы, вось-вось вы пабачыце і даведаецеся, і вось зноў чарговы анонс прынцыповага рашэння. В ближайшее время я принял решение, мы его сейчас формализуем, и я его озвучу. Это будет одно из принципиальных моих решений за четверть века президентства. Это будет очень серьезно. Поэтому даже если меня не будет, я там по-народному говорю, только через мой труп там, и так далее, даже если меня не будет, у них ничего не получится. Я принял решение, сейчас мне надо его формализовать. Это будет, скорее всего, декрет президента. Нейкі дэкрэт Александр Лукашенко рыхтуе і падкрэслівае, што нават калі мяне не будзе, то у вас нічога не атрымаецца. Што гэта можа быць за дэкрэт? Я думал об этом вчера, когда вот вышло это вот первое заявление, и уже когда это разоблачение показали, я думаю, что речь идет о гарантиях для Лукашенко, его семьи, его окружения.
Он хочет закрепить законодательно на каком-то уровне гарантии для себя и для своей семьи. Он очень сильно болезненно переживает, что в случае его ухода с его семьей расправиться, как расправились с семьей Каддафи и там, других авторитарных диктаторов, таких известных. Лукашенко много раз про это говорил. И на съезде выступал, когда вот у него был Всебелорусский народный съезд в феврале. И сейчас он об этом напоминает, заикается. То есть он даже через парламент, видимо, это не хочет проводить, потому что нет закона, насколько я помню, который бы гарантировал, давал какие-то гарантии особые. А когда он выступал в феврале, он говорил, что я уйду только если мы закрепим законодательно какие-то особые преференции, гарантии для меня, моего окружения и всех, кто сейчас со мной работает, чтобы ни один волос их с головы не упал. И то, что Лукашенко говорит, даже если меня не будет, он, видимо, предполагает, что время его уходит, он рано или поздно уйдет. Может быть, и там, он так может случиться, что он на следующей неделе уйдет в отставку. Мы же не знаем, что он там, о чем он с Мишустиным говорил и о чем он будет с Путиным беседовать. Потому что Лукашенко для Москвы токсичная фигура, он ничего не выполняет, и Москва тоже заинтересована в его скорейшем уходе и в проведении новых досрочных в Беларуси президентских выборов. Але Москва зацікаўлена у правядзенні датэрміновых выбараў і пасадцы зноў жа свайго хіба кандыдата. А это уже вопрос другой. Это уже вопрос второй серии вот этого всего спектакля. Это вопрос первый, как добиться так, чтобы Лукашенко покинул свой пост, а при этом это не привело к какому-то кровопролитию гражданской войне, которую он развязал в прошлом году. Благо, что сейчас протесты остановились. Но этот человек, когда уже заикается о гарантиях для своей семьи, я думаю, что он думает о том, какое он место займет. Не случайно он в Александрию ездит. Вот поехал, вот сегодня на какой-то лавочке там сидел, фотографию Эйсмонт опубликовала. Он, думаю, что у него такое уже возвращение к истокам идет. Возраст, возвращение к истокам. И вот он там хочет, видимо, в своей деревне осесть, когда будет уходить с власти. Ну, гэта Ганна Канапацкая говорила про тое, што яму трэба даць гаранты, каб ён пасяліўся ў адной са сваіх рэзідэнцыяў і гэтак далей. Але хіба гэта было яшчэ да тых крывавых падзеяў? Калі ўсё гэта здарылася, то беларусы сёння жадаюць суда. Тут размова не пра крывавую расправу, размова пра дэмакратычны суд. Но Лукашенко хочет отделаться простым способом. Он хочет, чтобы его убили, как он говорит постоянно, да, об этом, и вот даже эти все постановочные сюжеты. А я думаю, что белорусы действительно хотели бы, чтобы был суд, какой-то трибунал состоялся по преступлениям, которые были совершены во время правления Лукашенко, особенно последних лет, за убийство, которое он публично признавался в убийствах. Я до сих пор жду от генерального прокурора Шведа, я его неоднократно призывал возбудить дело в отношении Лукашенко. Швед в отношении меня дело возбудил якобы за оскорбление президента Беларуси. Я до сих пор, 3,5 недели прошло, никаких документов не получил. Уласна кажучы, вяртаючыся да вашай справы напрыканцы нашай гутаркі, вы паспелі з'ехаць з Москвы. Да. Не думаеце, што тут тыя пагрозы, якія да вас паступалі, гэта па сутнасці магло б закончыцца тым жа, чым скончылася для Зянковича и Федоты? Я думаю, что то же самое могло быть. Я сразу скажу, что вот во всех их переговорах я не участвовал и даже о них ничего не знал. Я предполагаю, что они могли против меня какую-то подобную провокацию готовить. Ну, даже на основании возбуждения уголовного дела могли также в центре Москвы похитить. Вот там, как выяснилось, 12 человек приезжало в Москву. 12 человек приехало из Минска, сотрудников КГБ, вчера ОНТ об этом сообщила, похищать или выкрадать этих людей, которые там оказались. Я думаю, что против меня готовили ту же самую провокацию и какой-нибудь там сериал «Манкурты», там, 5-я, 6-я серия и так далее. Лукашенко по-прежнему хочет продемонстрировать миру и себе лично, что есть какой-то российский вектор, который его пытается свергнуть. Он же до выборов говорил, что будет с востока и запада качать. И он все постоянно вот это балансирует. Плюс эти все белорусские вот телеканалы постоянно гнусные какие-то выпускают новости, что какие-то российские олигархи хотят Лукашенко свергнуть, мешают развиваться двусторонним отношениям. Но вот он постоянно жалуется. На меня постоянно жаловался, на каких-то там, мне говорили, посольство на меня жаловалось постоянно, что публикации мои не такие и так далее. То есть этот человек не способен к дискуссиям, и он только способен мстить. Поэтому я предполагаю, что белорусские власти и дальше будут продолжать свою политику не диалога, а конфронтации с обществом и пытаться запугивать, закрывать рты тем, кто так или иначе высказывает свою позицию. Еще добавлю, вот эта провокация, которая сейчас была организована, она повлияла на репутацию Москвы как безопасного города для белорусов. Я знаю, что несколько лиц, я не хочу их называть имена,
времена, если они захотят, они сами это сделают. Они вот после этого уехали из России в целях безопасности. Они иногда даже свои мнения как-то высказывали и так далее. Там кто-то бизнесом занимался. Вот. Ну, то есть они посчитали, что эта история без суда и следствия, когда людей похищают и вывозят, она неправильная. Даже если есть такое соглашение, я считаю, что оно должно быть денонсировано после этой ситуации. Хотя, что оно подрывает авторитет России. Выкраданне людзей у Расіі з'ява не новая. Анархістаў таксама выкрадалі, вывозілі ў Беларусь. Гэта было некалькі гадоў таму. Гэта вяртаецца ізноў. Вы шчасліва змаглі выехаць з Расіі і не быць затрыманым. Дзякуй вам за гэтую размову. Таксама вельмі важна, што ва ўсёй гэтай сітуацыі людзі, якія маюць хоць нейкі розум, вось ва ўсе гэтыя серыялы ад Александра Лукашэнкі і ягоныя расповеды просто не вераць, а успрымаюць з усмешкай. Шкада, што ва ўсёй гэтай усмешцы толькі ёсць рэальныя лёсы, як спадар Зянковіч, спадар Фядута, спадар Рыгор Кастусёў і іншыя палітычныя вязні, якіх у Беларусі больш за 300 асобаў. Палітолог Дмітрый Балкунец мяркуе, што будзем яшчэ сустракацца, бо Александр Лукашенко будзе нас здзіўляць чарговымі рэчамі. Мы, спадарства, яшчэ таксама вернемся ў сённяшнім стрыме і да гэтай тэмы упэўнена. А пакуль што Александра Шастакова, педагог з Менску, летась у кастрычніку яна брала ўдзел у відэазвароце «Сумленныя настаўнікі Беларусі супраць гвалту», і за ўдзел у маршы пенсіянераў яе штрафавалі на 30 базавых велічыняў. Цяпер яе абвінавачваюць па 369 артыкуле крымінальнага кодексу знявага прадстаўніка улады за нейкі каментар пад адным з пастоў у Фейсбуку. Аб катаваннях падчас затрымання, умовах утрымання за кратамі яна распавяла нашим журналистам. 5 апреля ко мне пришли с обыском. Предъявили скриншот моего комментария к одному из постов, где было написано слово, наверное, нельзя его произносить, но если знаете, Ной собирал каждой по паре, вот это вот слово в единственном числе, оно было написано единственное. Вот. У меня произвели обыск, изъяли компьютер и изъяли мой телефон. Ну и на этом вроде бы все закончилось. Но я уже как-то чувствовала, была готова, что за мной придут. В пятницу утром в 7:24 утра за мной пришли. Мне дали собраться, позволили, хотя не отвечали на вопрос, приеду ли я домой. Но я предполагала, что не приеду. Взяла с собой вещи, и мы поехали в Могилев. Вот. В Могилеве меня привезли в Следственный комитет, там допросили. После этого в Ленинское РОВД припроводили, посадили там в одиночку. Сказали, это было часов 12, сказали, что я там буду до 7 часов вечера. Где-то часов в 5 и в 6 привезли еще 2 женщин из Минска по этому же самому делу. После этого где-то уже ближе к 7 нас погрузили в автозак за решетку и повезли в изолятор ВС. Ну, а там уже все по полной программе. Догола раздевали, руки в наручниках за спиной. Причем девушка, которая нас досматривала, одна просто плакала, молодая девушка, а вторая рядом с ней стояла сотрудница, я так поняла, тюрьмы. Ее пригласили, они натаскивают молодых просто. Она вела себя очень по-хамски, когда я сказала, что мне холодно. Я 2 часа просидела в автозаке, и я не понимаю, какой смысл есть держать меня обнаженной перед видеокамерой с руками сзади в наручниках, которые мне жали. Я говорю, хотя бы наручники ослабьте, набросьте на меня пальто, мне холодно. Она сказала, да мы еще с вами лояльно обходимся, мы еще вас не бьем. В камере голые нары, даже без матраса. Без 10-10 меня привели, не разрешили садиться только на скамейку, на нары нет. Когда нам сказали, что в 10 часов мы должны уже, значит, лечь спать, я спросила, а белье какое-то, все. Ну, надо мной так посмеялись, дурочка с переулочка. Ну, естественно, видеокамера, велось постоянное наблюдение. Мы только прилегли, выключили свет, через 15 минут свет включили, всю ночь он горел. Ночью нам спать не давали, дважды приходили встать, подойти к окну, назвать свою фамилию. Я даже шутила, говорю, что думаете, мы тут ведьмы на метелках улетим куда-нибудь. Это было дважды, а потом просто где-то, наверное, через каждый час железом каким-то лупили в дверь. Приезжал оперативный сотрудник, я не знаю, кто он, мы очень долго с ним беседовали. Он спросил у меня, за перемены ли я. И, как ни странно, сказал,
Но вы же понимаете, у нас нищая страна. Я сказала, не понимаю. За мной приехала машина из Могилева, почти 400 километров туда-обратно, за 2 женщинами, то есть это в общей сложности 1300 за нами троими. 9 человек нас сопровождали в общей сложности. Все они наверняка получили командировочные. Это бедная страна. Но и потом, по ресурсам мы такие же, как Швеция и Швейцария. Почему мы бедные, они нет. Угроз не было никаких, ну, кроме вот унижений. Понимаете, вот этот туалет, у нас, правда, была полукабинка. Ну, потому что, говорят, в других местах этого нет. Но эта полукабинка располагалась прямо под видеокамерой. И как только мы направлялись в туалет, тут же открывался окошко в двери глазок, и ты лицом стоишь к этой двери, и в глазок смотрит, что ты там делаешь. Понимаете? Но, в принципе, было настолько наплевать. Но меня это вообще не трогало. Это же они унижались, а не я. И я хочу сказать всем, что выдержать можно все. У меня больная спина, у меня оперированное колено, удален мениск. И я, в общем-то, этого боялась, и моя спина меня не подвела, за что я ей очень благодарна, несмотря на то, что 3 ночи я спала просто на деревянных досках холодных, с бутылкой 2-литровой под головой вместо подушки. И я хочу сказать, что как бы нас ни пытались унизить, как бы нас ни пытались сломать, невозможно унизить того, кто не хочет быть униженным. А мы, спадарства, працягваем нашу працу ў жывым эфіры. Далучылася моя суведаўца Юлія Лабанова, Вітаю, чаму спадарства. вельмі цешуся. І пяройдзем да пінскай справы, бо на гэтым тыдню ў судзе таксама слухалі бакі, і над жыхарамі Пінска падчас пратэстаў 9 і 10 жніўня адбылася сутычка з міліцыяй. У выніку на лаве падсудных апынулася 14 асобаў ва ўзросце 19 да 44 гадоў, і ўсіх іх прызналі палітвязнямі яшчэ да суда. Вось, спадарства, вы можете бачыць гэтых асобаў цяпер на нашым экране. Пракуроры запатрабавалі вельмі вялікія тэрміны ва ўсёй гэтай справе для фігурантаў. Паглядзіце, калі ласка, гэта 6 з паловай гадоў, прычым калоніі узмоцненага рэжыму. Гэта, безумоўна, вельмі і вельмі вялікія тэрміны. Вось увесь час з'яўляюцца гэтыя прозвішчы, таксама вось ёсць там 5 з паловай гадоў, але сутнасці гэта не змяняе, што пракуратура даволі жорстка сябе паводзіць у гэтай сітуацыі. Но пацярпелымі па гэтай справе праходзіць 109 працаўнікоў міліцыі, і нібыта ім быў нанесены урон іхнаму здароўю. Прынамсі, так сцвярджае афіцыйны бок. Але нібыта яны страцілі вось там такое ад стрэсаў, якія яны перажылі. Гэта момант вельмі такі найбольш абсурдны. Яны страцілі апетыт, яны не маглі спаць. Бедныя, нешчаслівыя супрацоўнікі міліцыі. Ну і, уласна, пра тое, як сітуацыя выглядала з іншага боку, мы абавязкова абмяркуем з маці аднаго з палітвязня Данілы Богдана. Крыху пазней вернемся да гэтай размовы з ёй у студыі. Спадзяемся, спадарства, задаць свае пытанні, бо сапраўды атрымліваецца, што сумарна 14 фігурантаў гэтай пінскай справы могуць правесці за кратамі 84 з паловай гады. Ну і варта хіба адзначыць, што пракуратура таксама распачала крымінальную справу па факце фінансавання пратэстаў у Пінску. Там, як паведамляе прэс-служба, сцвярджаецца, што фінансаванне ішло праз дабрачынную установу. Уласна, праз дабрачынную установу кіраўніца вылучала фінансавае і іншае матэрыяльнае забеспячэнне для ўдзельнікаў незаконных масавых мерапрыемстваў, якія прайшлі ў Пінску ў жніўні 2020 года і былі накіраваны на дэстабілізацыю грамадска-палітычнай абстаноўкі. Так гаворыцца ў паведамленні пракуратуры, таму яшчэ адна гучная справа неўзабаве будзе, спадарства, будзе пра яе чуваць. Таксама нагадваем, што сёння 253-й дзень народнага супрацьстаяння. Нягледзячы на пераслед, нягледзячы на тое, што, напрыклад, напярэдадні можна было пабачыць нават вайсковыя патрулі ў Менску, усё ж такі гэта не масавае, але
акцыі увесь час адбываюцца і фотаздымкі, нейкія відэафайлы можна увесь час пабачыць у сеціве. І вось на тэлеграм-канале Радыё Свабоды я прасіў бы паказаць гэтыя здымкі, якія з'яўляюцца сёння з самай раніцы. Менск разам. Таксама вось яшчэ адзін фотаздымак «Не забудзем, не прасцім». Таксама яшчэ фотаздымак Койданаў тут далучаецца. Нягледзячы кабылаўка, таксама бела-чырвона-белыя сцягі вісяць. Нягледзячы на ўсе пагрозы лебядзіны, усе гэтыя пратэсты нікуды не падзеліся. Калі мы не бачым тысячаў альбо сотняў тысячаў людзей на вуліцах, гэта не азначае, што беларусы стаміліся, спыніліся, але проста не варта сябе падвяргаць гэтаму тэрору, які чыніць дзяржава. Ну і варта адзначыць, што ўлады перыядычна ўзмацняюць адказнасць за ўдзел у пратэстах. Вось сярод апошніх зменаў гэта змены ў закон аб масавых мерапрыемствах. І цяпер нельга не тое, што фінансаваць пратэсты, так, хаця тут таксама пытанне, што можна аднесці да фінансавання пратэстаў, але нельга таксама грашова дапамагаць аплочваць штрафы тым, каго прызнаюць вінаватым уласна ва ўдзеле ў пратэсце. Таксама вялікае пытанне да судоў і справядлівасці ў гэтых судах. Вось тая ж пінская справа і іншыя справы ў Беларусі, наколькі можна ім верыць? Хіба вельмі мінімальна, тым больш, калі тычыцца гэта палітычных нейкіх працэсаў, хоць у нейкай ступені, то адразу гэтыя выракі вельмі і вельмі высокія. Зрэшты, маем мы апытанне, як вы лічыце, наколькі можна верыць у гэтыя справядлівыя суды і як палітычныя справы на іх уплываюць. Давайте послухаем. Это надо на суде побыть, чтобы знать, справедливый или несправедливый. Понимаешь, а если ты на суде не был, процесс не, документы не знаешь, ты не можешь определить. У меня, наверное, будет субъективная оценка, потому что я ни разу с ним не сталкивался, поэтому я не знаю, как они работают. Честно говоря, что-то определились бы либо туда, либо сюда, потому что люди страдают от этого. Я с этим еще пока, слава богу, не сталкивался, а так просто я не могу сказать. Один сказал, все делают, не боятся. То, что с августа месяца нет справедливости. Конечно, есть люди, которые по совести все делают, но в данной ситуации, скорее всего, что сейчас больше склоняется, чтобы для себя было выигрышней. Одни говорят, что наши суды самые справедливые суды, потому что вот так вот положено, иначе будет плохо. А другие говорят, что у нас вообще страшно 37-й год, а как на самом деле нет. Они работают по приказу, я так считаю. То есть до того, как произносится приговор, уже жизнь осужденного решена. С судами я не сталкивалась, но судя по всей обстановочке, я считаю, что так же справедливо, как и вся эта жизнь. Как что все происходит здесь. Поэтому не верю я в справедливость. Гаспадарства, такія выказванні пра суды. Таксама сёння цэнтральная і важная справа — гэта змова супраць Александра Лукашэнкі, як ён сам гэта агучвае. Таксама расійскія спецслужбы гавораць пра дзяржаўны пераварот, нібыта, які рыхтаваўся ў Беларусі. Таксама Іван Церцель, кіраўнік беларускага КДБ, гаворыць пра тое ж самае, што ён зрабіў вялікае дасягненне. А вось Андрей Суздальцаў, расійскі палітолог, я б хацеў працытаваць, тут сказаў наступное: наблюдая за заговорами в Беларуси и видя отклики на этот спектакль в российском медиапространстве, невольно приходишь к выводу, как хорошо, что есть Америка, ЦРУ и президент Байден. Все провалы и всю дурь можно на них списать. А вось поверят. Вось гэтыя кадры з гэтага відэаматэрыялу, які можна, гаспадарства, пабачыць, гэта затрыманне Юрася Зянковіча, таксама затрыманне Александра Фядуты ў Маскве. Атрымліваецца, што нібыта гэтыя асобы, паводле версіі КДБ, Церцеля, Лукашэнкі, рыхтавалі
просто вайсковы пераворот, рыхтавалі таксама забойства нібыта Лукашэнкі, таксама ў нейкі склеп, погрэб на Гомельшчыне хацелі пасадзіць сыноў Лукашэнкі, ну абсалютна нейкія рэчы, якія не клеяцца адна да другой. Ну, апроч гэтага сцвярджаюць, што Зінковіч і Фядута спрабавалі выкрасці асабістыя звесткі пра сервераў МВД і КДБ. І таксама вялікае пытанне паўстае так, калі такі замах планаваўся, чаму ж спецслужбы да апошняга назіралі за гэтай усей сітуацыяй і не спрабавалі перадухіліць. Уласна, Александр Лукашенко, які увесь час бачыць то тоны зброі, якія вязуць праз беларускую мяжу, то баевікоў, якія ходзяць свабодна ўзброеныя па беларускіх лясах, то яшчэ нейкія дзіўныя рэчы. Давайте яшчэ раз паслухаем, што ён кажа. Захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим в погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Я молчал. Затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Мы по каналам соответствующим предупредили и Россию, и других, чтобы были в теме «не дай бог», ответ будет жесточайшим. Мы их захватили в Москве, они побоялись из США, прилетели агентура, какой-то Зинкович. Мы их отслеживали, наблюдали. Они боялись сюда ехать после того, как мы задержали несколько групп, которые сюда оружие свезли, уже в тайники спрятали. Они уехали в Москву. И кто там еще? Наш же был этот Федута. Потом стали шире смотреть. Костусев появился там. В меньшей степени он в Москве не был. Мы вышли на него здесь. И ряд других. Они уже сегодня видны, поэтому мы можем какую-то информацию озвучить. Я попросил президента России и Терцель своего коллегу Сашу Бортникова, ФСБ, и мы их там взяли. Не дай бог они прикоснутся к моим детям, которые вообще не причастны к этому. Не дай бог не только к моим, к вашим. Это будет, вот прямо говорю, это будет страшная резня. Но меня удивляет другое. Почему американцы себя так ведут? Ведь поставить задачу устранить президента, запомните, не может никто дать согласие, кроме высшего политического руководства. Александр Лукашенко працягвае накручваць міжнародны канфлікт, што, праўда, неяк у Вашынгтоне пакуль што да гэтай справы нават усур'ёз не прыгледзеліся. Хаця падавалася б, што павінны толькі гэтай справай і займацца. Цяпер нічога не атрымліваецца. Ну, гаспадарства, мы таксама пяройдзем да іншых навінаў і да нашага іншага госця. Іван Каспіровіч, гэта лідскі адміністратар тэлеграм-чатаў і каналаў. На яго былі заведзеныя справы, уласна, нібыта за адміністраванне гэтых чатаў. Ён уцёк ва Ўкраіну, але на радзіме на ім крымінальныя справы. Вітаем вас, спадар Іван. Витаю. Только город Лида, я был администратором. Также вел каналы, администратором был и вел канал, где влаживал данные силовиков, которые были причастны к всем этим избиениям, задержаниям, незаконным судам, вот этим всем. Ну, на меня были криминальные справы заведены, не одна, и поэтому мне пришлось уехать за мяжу. А як хутка на вас вийшли і хто, власне, вийшов, як відбулося ваше затримання? Затримання отбылось, я ехал на работу на машине, меня остановили сотрудники ГАИ для проверки документов, якобы. После того, как они убедились, что это я, меня попросили зайти за машину, сотрудник ГАИ, и где меня задержали около 6 сотрудников ГУБО.
После начались допросы, завезли в Гродно ВВС. Ну, допросы были, конечно, на повышенных тонах, но, правда, никто не избивал, но моральное давление было. А Ну, и потом все за что официально вас обвинуватели? На данном этапе я осужден по статье 369 за оскорбление пресс-секретаря УВД города Гродно. Фамилия выскочила, выпала из головы. Ну, пресс-секретаря, это сам Дудко фамилия. Я был... Спадар Іван, ці можете казаць пра тое, як у вас атрымалася выехаць з Беларусі? Ці гэта было складана? Як вось гэты працэс выглядаў? Бо вы нібыта пад хатняй хіміяй тады ўжо знаходзіліся. Да, и у меня были уже неоднократные подписки о невыезде, потому что были уже другие дела, другие следователи давали мне подписки тоже о невыезде. Выехать я не мог за границу. Мне пришлось уехать неофициально через границу переходить. Вот. То бок атрымліваецца, што ў Беларусі мяжа, пра якую Александр Лукашенко ўвесь час кажа, што яна там з аднаго боку нібыта закрытая і што праз яе мыш не праскоча, але з іншага боку нейкія ўвесь час вагоны нібыта ўзбраенняў прывозяць. Таксама кажа Александр Лукашенко, гэта абсурдныя рэчы. Як выглядае беларуская мяжа? Можна ўсё ж такі праз яе так узяць і прайсці? Было бы желание. Як вам змянілі меру стрымання? Вы даведаліся, што, будучы ўжо за мяжою, што хатні арышт перавялі ўжо пад утрыманне пад вартаю, так? Як вы пра гэта даведаліся і чаму так адбылося? Когда отбылся суд, мне дали домашнюю химию, и 3000 запросил Дудко морального ущерба. После того я написал, через 10 дней я написал жалобу на пересуд, но также написал эту жалобу и прокурор вместе с Дудко. И потом уже 25-го я доведался, что мне уже... они мотивировали тем, что сидя дома, я мог дальше вести каналы, деструктивные каналы, как они называют. И они решили всеми путями дойти до того, чтобы меня отправить на такую химию. Потом мне уже... Што цяпер вам пагражае на радзіме з улікам вось усіх новых абставінаў? То, что еще появлялись новые дела, я думаю, что на данном этапе вот эта химия, плюс до того, что я ушел из-под стражи, я уехал из страны, мне уже будет срок светить. Как мне его там объясняли, что он без срока давности. И еще дела были открыты, и один человек мне тут так вот был еще в Беларуси и сказал, что мне готовили какую-то криминальную справу, якой еще не было в Беларуси. А як вы самі до гэтага ставіцеся, да вось такога, да такой увагі, так, да вашай персоны, як да адміністратара тэлеграм-каналаў? Як ацэньваеце гэта рашэнне суда? Ці сапраўды лічыце, што быў факт абразы? Как говорил наш нелегитимный, даже президентом его не назову, у него было выступление, он сказал: тех, кто вылаживает данные силовиков, надо выжигать каленым железом. Это были его слова. И я думаю, что нет, ничего такого не светило в Белоруссии. И думаю, было бы только хуже. Спадар Іван, ці вы працягваеце сваю вось гэтую грамадзянскую вельмі важную дзейнасць, нейкую працу, ці працягваеце адміністраваць нешта ў тэлеграме? Як гэта выглядае цяпер? Покуда что я администратором сейчас я не администратор, но я полностью слежу за всей ситуацией, пытаюсь какие-то
ввести какие-нибудь новшества, чтобы, ну, какие-то мысли, чтобы людей. Ну, я пока что это все пытаюсь рассудить, как, что лучше, что делать. Дзякую вам за гэтую размову. Будзем спадзявацца, што атрымаецца вярнуцца ў Беларусі. Гэта б азначала, што хутка ўсё зменіцца да лепшага для ўсіх беларусаў, і тады вельмі шмат тых, хто пакінуў краіну, будуць вяртацца на радзіму да сваіх сяброў, блізкіх, знаёмых і проста быць дома. Дзякуй за гэтую размову. Палітуцякач Іван Каспяровіч, які адміністраваў тэлеграм-канал і выкладваў дадзеныя сілавікоў, але цяпер вымушаны быць ва ўкраіне. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Велькі дзякуй вам. Мы, спадарства, сёння таксама працягваем нашу працу і праглядаемся да вельмі важнай тэмы. У 253-й дзень беларускага супрацьстаяння гаворым пра вось гэтае з'яўленне відэо на тэлеканале АНТ прапагандысцкага, дзе ўвесь час гаворка ідзе пра тое, чаму затрымалі юрыста з амерыканскім грамадзянствам Юрася Зянковіча, таксама паліттэхнолага і літаратуразнаўцу Александра Фядуту. Зрэшты, са спадаром Александрам я асабіста знаёмы, некалі сустракаліся на літаратуразнаўчых канферэнцыях. Вось мы бачым гэтыя кадры затрымання спадара Александра. Польскія навукоўцы подписали лист у абарону спадара Александра Фядуты. Ну і таксама Рыгор Кастусёў, гэта лідар партыі БНФ, які быў затрыманы ў Беларусі, а спадар Зянковіч і Фядута у Маскве, што таксама вельмі дзіўна. Федэральная служба бяспекі ФСБ заявіла пра падрыхтоўку дзяржаўнага перавароту, нібыта ён рыхтаваўся на 9 траўня, але вось у Менску заявілі пра падрыхтоўку ў чэрвені-ліпені. Абсалютна нейкія дзіўныя несупадзенні. Ну і таксама, як і ва ўсіх заявах і Лукашэнкі, і ва ўсіх фільмах, накіраваных на супраць дэмакратычных рухаў у Беларусі, заўжды шукаюць замежныя следы. Тут таксама ён ёсць, бо казалі, што пасля перавароту Беларусь мусіць стаць нібыта інкубатарам для зрошчвання дэмакратыі па досведу Польшчы, і таксама планавалася нібыта прыцягнуць нацыяналістаў з Кіеву дзеля ажыццяўлення ўсяго гэтага перавароту. Гэта тыповыя абсалютна штампы. Я спадарству прапаную выказванне з Фейсбука Мікалая Халезіна. Мікалай Халезін — гэта вядомы рэжысёр і стваральнік свабоднага тэатру. Вот што ён кажа: в планах захват ребенка одного-второго, как получится, посадим в погреб. Кстати, в Гомельской области и погреб подготовили. Мы задержали группу, они вас привели, показали, как это все планировали. Я молчал, затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего ЦРУ, ФБР, не знаю, кто там из американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и заняться организацией покушения на президента и детей. Александр, Гомельский погреб, Лукашенко. Вось вывешвае гэта Мікалай Халезін у сябе на Фейсбуку як нейкі такі тэатр аднаго актора. Атрымліваецца абсалютна дзіўнае выказванне, гэты гомельскі погреб, які будзе ўвесь час хіба цяпер з'яўляцца і пра які мы, безумоўна, у сённяшнім стрыме будзем яшчэ не раз гаварыць таксама. Ну і важна таксама, калі ўжо закранаецца тэма нейкага міжнароднага ўмяшальніцтва ў падобныя перавароты ці спробы забраць уладу, варта адзначыць, як улады рэагуюць на тыя меншасці, якія жывуць у нашай краіны. І Саюз палякаў на Беларусі таксама зазнаў рэпрэсіі, прынамсі 4 асобы цяпер фактычна у закладніках уладаў, якія сядзяць у ізалятары. Мы, натуральна, сёння таксама абмяркуем гэтую тэму сённяшняй нашай госцю. Спадарства, і вось яшчэ каментары пра тое, што заяўляе Лукашенка. Чытаем на Фейсбуку тое, што ў групе, якая мусіла ратаваць краіну ад дзеда, быў псіхіятр, лічу канцэптуальна
слушным рашэннем, піша Павел Батуеў. Бо сапраўды тое, што Александр Лукашенко заяўляе і кажа, ну гэта абсалютныя абсурды. Кирилл Волошин піша наступны каментар. Дзярждэп так хотел ликвидации Лукашенко, что нанял культуролога, психолога, юриста и погребакопателя. Пытальнік тут стаіць напрыканцы гэтага ўсяго. То бок гэта вельмі вялікая колькасць мемаў і жартаў у сеціве, якая з'яўляецца. Алесь Пілецкі піша, што Фядута з Кастусёвым планавалі забойства Лукашэнкі, ну і таксама дае свой не надта цэнзурны каментар у гэтага ўсяго, бо гэта, канешне, тыя абсурды, якія мы можам назіраць. Таксама з'явілася яшчэ такі каментар. ФСБ помогло Лукашенко вернуться в ленты. Сапраўды, Лукашенко ўвесь час любіць быць у топе, ён любіць, каб пра яго гаварылі, каб гэта ўсё абмяркоўвалі. Ну і вось абмяркоўваем. Абсалютна. Ну а што да таго, што асабістыя звесткі нібыта вышэйшых чыноўнікаў выкралі, то таксама пастае пытанне, якім чынам ж выкралі асобаў з КДБ, змусу з іншых структураў, якая ж у нас сістэма аховы, калі гэта маглі зрабіць звычайныя хакеры і дапамагчы, уласна, гэтым палітыкам у атрыманні інфармацыі. Вяртаемся, спадарства, да польскай справы. Спадарыня Ірына Валюсь, віцэ-старшыня Звёнку палякаў на Беларусі, з намі на сувязі. Вітаем вас. Добрый день вам, добрый день усім нашим телеглядачам. Спадарыня Ірына, якія апошнія падрабязнасці ў развіцці гэтай усёй справы? Ведаем, што нейкія звесткі дайшлі з турмы ад спадарыні Анжэлікі Борыс. Яна там распачала выкладанне польскай мовы для тых, хто знаходзіцца за кратамі. Бадзёра нібыта сябе пачувае. Таксама, як выглядаюць іншыя фігуранты гэтай польскай справы? Што мы ведаем? Ну, мы можем толькі ведаць тое, што даведаліся ад тое, што пераказаў адвакат сваякам. І вось гэта толькі гэта мы ведаем. Вось таму уже выйшла з камеры адна асоба, якая сядзела з Анжэлікай Борыс, і вось яна гэта нам перадала ўсё, што адчувае сябе добра, выкладае польскую мову, ведаю, што распачала вучыць англійскі язык, таму што гэта ўжо на больш нежели некалькі дзён, то трэба навучыцца з гэтым жыць. І трэба, так як яна асоба актыўная, то, канешне, яна ў любой сітуацыі знойдзе чым займацца. І гэта нас радуе. Людзі атрымліваюць лісты, не ўсе, але, быць можа, гэта звязана з тым, што часамі пазнейшы ліст даходзіць раней, ніж які быў перад гэтым. Ну, гэта, відочна, звязана з тым, што гэтыя лісты павінны прайсці, прачытаць, і проста лістоў многа, і проста не паспяваюць усе чытаць. Але гэта нас радуе, што таксама і другія палітвязні, гэта таксама у добрым, яны вельмі моцныя духам, і таму я нават не сумняваюся, што яны падолаюць гэтаму цяжкаму перыяду ў сваім жыцці. Спадарыня Ірына, чым займаецца, уласна, Саюз палякаў на Беларусі? Ці суадносяцца тыя мэты, іх дзейнасць тым, у чым абвінавацілі фігурантаў справы? Ну, цяпер наша галоўная работа это звязана з тым, каб арганізаваць салідарнасць у цэлым свеце. Ну, палякі ў цэлым свеце гэта вельмі добра зарганізаваная супольнасць, і таму за ўсіх кантынентаў плывуць да нас словы салідарнасці. Словы салідарнасці гэта не пустыя словы. І, канешне, яны вельмі важныя, і усе аб гэтым ведаюць.
і таксама, ну, я думаю, што робіцца ўсё, што можна, і вельмі трудна рабіць, таму што парушаныя справы на міжнароднай арэне, тое, што робіць, конечно, Польша, тое, што робіць ну, і Сейм, і урад польскі, і асабіста прэзідэнт. Гэта вельмі важна, таксама еўрапейскі ўзвяз. Так што я думаю, што гэта ўсё, гэтыя абвінавачванні, яны настолькі проста, ну, просто не маюць ніякой падставы. Ну як можна гаварыць аб тым, што Саюз палякаў гэта, ну, замешаны ў нейкай розні на рэлігійнай почве. Гэта просто не мае ніякой падставы, таму што ад самага пачатку Саюз палякаў, калі быў ствараны, то нам вельмі дапамог выдатны беларускі пісьменнік Алексей Карпюк. І таму гэта, ну, проста, і многа праектаў, якія мы рабілі, многа імпрэз разам з нашымі беларускімі сябрамі. Асабіста я, напрыклад, являюся арганізатарам навуковай канферэнцыі, у якой бяруць удзел таксама як польскія, так і беларускія вучоныя. Таксама гэта, ну, проста, ну, несур'ёзна. А што датычыць таго, што гларыфікацыя фашызму, і аб гэтым увінавачваюць жаўнераў арміі краёвай, якія не злажылі бронь, а яшчэ пасля уже 9 мая 45-го года яшчэ бароліся. Гэта, ну, не мае ніякога падставы. Ну, я разумею, што гэта проста будзе следства, і проста не знойдуць нічога, да чага можна было бы прычапіцца. Ну, якая-то павінна быць гістарычная экспертыза. Я думаю, што пракурор замовіць такую экспертызу. Няма. Я размаўляла з рознымі гісторыкамі. Ну, і за весь вось гэты час, ну, не знойдзена нічога. Я говорю пра тэрыторыю Беларусі, каб былі бы якія забойствы ці нешта. Так што, ну, проста немагчыма знайсці дакументы, бо не можна так гаварыць, што вось проста так. Я думаю, што для пракуратуры гэта павінна быць якія-то канкрэтныя факты, чтобы былі, і што мы вось ездзім на магілы тых людзей, якія, ну, некія з іх стараны, якія-то былі такія, ну, супраць насельніцтва. Такога не было, і проста знайсці гэта немагчыма. Конечно, можна знайсці якога гісторыка, якога будзе аб гэтым гаварыць, але гэта будзе проста прапаганда. А гісторык павінен знайсці дакументы. А такіх дакументаў проста не існуе. Спадарыня Ірына, можа, тут размова не ў тым, каб знайсці нейкія факты і дакументы, а проста браць закладніка. У дадзеным выпадку польская дзяржава вельмі шмат робіць для падтрымання дэмакратычнай супольнасці Беларусі. У прыватнасці і тое, што мы з вами цяпер размаўляем, што ёсць тэлеканал Белсат, гэта таксама Варшава. І ў гэтай ва ўсёй сітуацыі вось мы бачым у закладніках амерыканскага грамадзяніна, мы бачым таксама Наталью Херше, гэта швейцарская грамадзянка, самыя розныя грамадзяне. І палякі тут кажуць не апошняе слова ва ўсёй гэтай справе. Пагэтаму патрэба ў закладніках хіба, і не больш за тое, што вы мяркуеце? Магчыма, гэта так, гэта заўсёды было так. Як успомнім, што гэта был такі гандаль палітвязнямі. Як будзе у гэтым годзе ці ў найбліжшым часе, гэта, ну, невядома. Невядома, як гэта будзе, але магчыма, конечно, і такая версія. Ось гэта версія, якая найбольш небяспечная ва ўсёй гэтай сітуацыі, бо адна справа разважаць пра гэта, адна справа не ўсур'ёз успрымаць тое, што кажа Александр Лукашенко, але я ўвесь час гэта паўтараю, зусім іншая справа, бо
за кратамі сядзяць жывыя людзі, ім ламаюць здароўе, ім ламаюць лёсы, ім ламаюць іхны вельмі часта псіхічны стан і гэтак далей. Гэта ўсё вельмі і вельмі складана. Хаця і спадарыня Анжэліка Борыс і Анджэй Пачобут — гэта асобы, якіх абсалютна не зламаць. Але тым не менш, нельга таксама, каб гэтыя дні ці невядома, колькі гэта будзе працягвацца за кратамі, тыдні, можа месяцы, мы не ведаем, што гэта немагчыма, каб не наклала свой нейкі адбітак таксама і на здароўе гэтых людзей, на жаль, ва ўсёй гэтай сітуацыі. Ці як выглядае сёння дапамога афіцыйнай Варшавы? Бо мы ведаем, што выказваліся дастаткова востра і прэм'ер-міністр Матэўш Маравецкі, і прэзідэнт Анджэй Дуда. Як гэта выглядае сёння? Ну, гэта парушаны самы... Ну, все, што можна зрабіць, зроблена. Я думаю, сітуацыя, аднак ж дынамічная, яна можа мяняцца, але вось і прэзідэнт Анджэй Дуда звярнуўся да амерыканскага прэзідэнта, звярнуліся ўлады да Еўрасаюза. Гэта ўсё вельмі на высокім узроўні. Анжэліка Борыс — гэта асоба, якая вядомая ў цэлым свеце, і таму, канешне, гэтыя акцыі салідарнасці са стороны таксама польскай супольнасці ў цэлым свеце вельмі важныя. Я не ведаю, уже парушаны на такім узроўні. Ну, што яшчэ? Ну, канешне, я думаю, што будзе нешта рабіцца гэта на гэтым. Так што, а якія больш, ну, конечно, есть, напэўна, нейкія, але гэта, ну, будзем глядзець, як будзе гэта сітуацыя далей выглядаць. А на што спадзяецеся, на якое развязанне гэтай сітуацыі? Ну, я нават, заўсёды трэба мець надзею, і я думаю, што гэта ўсё сітуацыя выясніцца, і нашы сябры будуць на свабодзе. Ці гэта будзе так, не ведаю, але ўсё робіцца, каб гэта было так, што проста... Ну, але сітуацыя змяняецца. Такой сітуацыі, як у гэтым годзе, у нас ніколі не было. Так што не ведаем. Ну, Саюз палякаў з 2005 года вельмі, улады часамі менш, часамі больш, часамі менш. Але вось, канешне, такога не было. І мы, канешне, не думалі, што гэта можа быць, што ўжо працуецца над тым, каб завесці крымінальную справу. Ну, я думаю, што да суда, аднак, не дойдзе. А колькі будзе, ну, вось, гэта следства, то гэта, конечно, невядома. Часамі можа і доўга, можа месяц, можа два. Ну, гэта трудна, цяжка сказаць, як гэта будзе развівацца. Але маем надзею, Спадзяемся, што гэтая надзея пераможа ўсё. І усе тыя, хто знаходзяцца за кратамі і Саюзу палякаў, і не толькі Саюзу палякаў, выйдуць на волю. Бо палітычныя справы, палітычныя закладнікі — гэта тое, за чым і мы назіраем, і за чым назірае вельмі пільна увесь свет. Дзякую вам за гэтую размову. Спадарыня Ірына Валюсь, віцэ-старшыня Саюзу палякаў у Беларусі, была з намі на відэасувязі, а мы, канешне ж, будзем вяртацца і да гэтай справы ў тым ліку. Стала спадарства яшчэ і вядома вось гэтыя падрабязнасці з-за кратаў, таксама якія данясла праваабаронца, якая выйшла. Так, ну і кажа, што вельмі складана, гэта пачатак асабістай трагедыі. Дзякую усім за дапамогу і падтрымку. Тацяна Гацура-Яворская, якая выйшла і якая сустрэлася са шматлікімі вязнямі там, па іншым баку, і вось што распавядае. Распавядае, дзякую, па-першае, усім за падтрымку. Гэта і дапамога з дзецьмі, з сабакам, і з тым, каб прыгатаваць нейкую ежу. Паабяцала ўсім абавязкова адказаць, калі будзе такая магчымасць, тэхнічная, камп'ютер.
Ну што ж, пакуль такая хіба інфармацыя ад яе спадарства, і хацелася б адзначыць, што такія сітуацыі, калі вязняў трымаюць у ізалятары, а справу не распачынаюць і дадаюць новыя і новыя нейкія абставіны, новыя і новыя абвінавачанні, каб проста адцягнуць той перыяд суда, калі не хапае, магчыма, доказаў абвінавачання, то гэтую сітуацыю мы назіралі на прыкладзе беларускіх палітвязняў, якія сядзелі і якім дадавалі новыя і новыя справы. Мікалай Статкевіч. Так, Мікалай Статкевіч – гэта фігура, якую ўвесь час варта ўзгадваць. І вось Гацура Яворская таксама распавядае, спадарыня Тацяна, пра тых за кратамі. Гэта Юлія Слуцкая, пра якую яна кажа, што гэта вялікі менеджер, якая ўвесь час шукае актыўнасці за кратамі і спрабуе штосьці рабіць увесь час. Гэта таксама Анжеліка Борыс, якая пачала вучыць людзей польскай мове і таксама спрабуе не губляць аптымізму. Чытаеш усе гэтыя прозвішчы, імёны гэтых людзей і разумееш, што абсалютны абсурд, што лепшыя людзі краіны знаходзяцца ў гэтыя хвіліны за кратамі, таксама за кратамі нашыя журналісткі, пра якіх мы таксама ўвесь час узгадваем і якіх памятаем. Гэта Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Так, дзяўчыны вялі стрым з плошчы пераменаў на акцыі «Памяць Романа Бандарэнкі» і, уласна, у момант сваёй працы апынуліся затрыманымі. Вось вы можете на сваіх экранах бачыць адрасы, куды можна дасылаць лісты нашым дзяўчынам з падтрымкаю. Калі ласка, рабіце гэта, бо для палітвязняў вельмі вялікая, вельмі важнае пачуццё тое, што пра іх не забыліся і што іх падтрымліваюць. Ну і таксама вельмі цікава, як усё ж такі ўлады рэагуюць на тыя падзеі, якія адбываюцца, на дзейнасці журналістаў і палітыкаў, як яны ў сувязі з гэтым змяняюць заканадаўства. Ну і журналістам таксама цяпер забаранілі весці ў рэжыме рэальнага часу свае рэпартажа, стрымы. Цяпер за гэта пагражае адказнасць. Тут, спадарства, на нашым тэлеграм-канале з'явілася інфармацыя, вось бачу яе, тэлеканал «Россия» у сваім сюжэце заявіў, што Александр Фядута і Юрый Зянкович атрымалі, гэта цытата, дадзеныя на беларускіх вышэйшых службовых асобаў ад хакераў. Сцвярджаецца, што Фядута і Зянкович прапанавалі генералам прысвоіць сабе маёмасць Лукашэнкі. У сюжэце таксама гаворыцца, што да падрыхтоўкі перавароту падазраваныя планавалі прыцягнуць нацыяналістаў з Кіева. Вось увесь час гэтыя стэрэатыпы, нацыяналісты нейкія, якія тут з'яўляюцца, фігуруюць, вайсковы пераварот. То бок, атрымліваецца, што не толькі ОНТ, расійскае тэлебачанне, КДБ, ФСБ усе разам прыгатавалі гэтую зусім некамічную сітуацыю для тых, хто апынуўся за кратамі. А ўжо цяпер з намі на сувязі дарадца Святланы Ціханаўскай у міжнароднай палітыцы Франак Вячорка. Вітаем. Вітаю, добрый дзень. Франак, напэўна, гэта сёння галоўная тэма. Напэўна, таксама ёсць ужо афіцыйная заява Святланы Ціханаўскай наконт таго, што заяўляе Александр Лукашенко. Нібыта рыхтаваўся дзяржаўны пераварот, забойства яго. Таксама дзесьці на Гомельшчыне ў склепе меліся трымаць ягоных сыноў. Што пра гэта ўсё меркаваць і думаць? Наша пазіцыя адназначная, што гэта правакацыя. Мала таго, правакацыя супольная спецслужб Расіі і Беларусі. Ніхто з офіса Ціханаўскай, ні сама Ціханаўская не мелі паняцця ні пра падобныя дзеянні, ні пра падобнае расследаванне. Выглядае, што гэтая правакацыя выгадная, яна можа быць выгадная і рэжыму ў пэўнай ступені, і Крамлю. Ну і зараз тут належыць разабрацца і ні ў якім разе не рабіць паспешлівых высноваў. Таксама рыхтуюцца санкцыі Злучаных Штатаў. 26 красавіка мы маем даведацца пра гэта ўсё. Ці тут не ідзе гутарка пра тое, каб максімальна сапсаваць адносіны з Вашынгтонам, якія і так не найлепшыя?
Я думаю, што адбываецца спроба эскалаваць канфлікт, таму што апошнія некалькі тыдняў, месяцаў нашыя замежныя партнеры спрабавалі пабудаваць пляцоўкі для дыялогу. Мы зараз вядзем кампанію перамоваў, спробы арганізацыі гэтых перамоваў, і відавочна гэта не ўсім падабаецца. Эскаляцыя ідзе не толькі па лініі Вашынгтон-Менск, але таксама па лініі Варшава-Менск, Вільня-Менск. Літву спрабуюць адключыць ад электраэнергіі. Палякам прыгражаюць расправаю над польскай меншасцю Беларусі. Украінцам неафіцыйна пасылаюць сігнал, што калі Украіна будзе падтрымліваць пратэсты ці дэмакратычныя сілы, то яны альбо спыняць пастаўкі неабходнай, крытычна неабходнай прадукцыі ва ўкраіну, альбо адкрыюць мяжу. Таму зараз мы бачым эскаляцыю ўжо ў геапалітычным вымярэнні. Цяпер гэта размова не толькі пра дэмакратычную рэвалюцыю, але і пра бяспеку ва ўсім рэгіёне. Джулі Фішер прыязджае сёння ў Вільню, мы будзем з ёй сустракацца, размаўляць, яна застанецца тут на 4 дні. І будуць сустрэчы з рознымі і групамі, і будзем абмяркоўваць таксама, як дзейнічаць па лініі прыезду ў Менск, ці ўвогуле гэты прыезд у Менск амбасадаркі адбудзецца. Ну і мы вядзем таксама кансультацыі з кіраўніцтвам Польшчы і з прадстаўнікамі Літвы, менавіта па справах гэтай эскаляцыі канфлікту, як яе прыпыніць і як вярнуцца ўсё-такі ў рэчышча пошуку дыялогу і перамоваў. Эскалацыя канфлікту ўвесь час адбываецца. Бачым і чарговае абвінавачванне ў гэтым фільме Украіны і Польшчы. Як думаеце, як гэта адаб'ецца далей на палітыцы іншых дзяржаваў? Ці можна чакаць, магчыма, новых нацыянальных санкцыяў, якіх закладаў? Маем некалькі трэкаў, звязаных з санкцыямі. Першы – гэта амерыканскі, калі павінны быць узноўленыя санкцыі, уведзеныя раней. Там было 9 кампаній у спісе, гэты спіс можа павялічыцца. Плюс ідзе размова пра тое, каб пашырыць гэты спіс імёнамі. І зараз будзе гаворка весціся не пра візавыя абмежаванні, як у сакавіку амерыканцы ўвялі супраць 43 асобаў, а пра фінансавыя, эканамічныя абмежаванні, у тым ліку супраць кашалькоў і алігархаў рэжыму. Гэта рашэнне павінна быць ужо агучанае ў бліжэйшы тыдзень-два. Яно разглядаецца, зараз, я разумею, Злучаныя Штаты Амерыкі аналізуюць магчымыя варыянты, як павінен выглядаць санкцыйны спіс. Еўразвяз прыняў прапановы ад краінаў удзельніц сяброў Еўразвязу па санкцыйных спісах. Па нашай інфармацыі, у папярэднім спісе зацверджаным, які быў прыняты бальшынёй краінаў Еўразвязу, 70 імёнаў і каля 10 кампаніяў. Гэты спіс можа быць зменены як у бок павелічэння, так і памяншэння ў найбліжэйшыя дні. Санкцыі самі могуць быць абвешчаныя, ці дата іх абвяшчэння можа быць ужо ў панядзелак. Гэта можа патрываць Мы пакуль што згубілі сувязь з Франакам Мячоркам. Спадзяюся, што вернемся ўжо праз момант. Вярнуўся. Франак вярнуўся на сувязь. Працягнем гэтую гутарку. Франак, у мяне тут вельмі важнае пытанне у гэтым кантэксце таго, што з'явілася Масква і ФСБ ва ўсёй гэтай справе. Як тут у штабе, у кабінеце Святланы Ціхановскай пра гэта ідзе гаворка? Ці гульню ўсё ж такі тут галоўны тон задае Менск, ці ўжо цяпер Масква? Цяжка сказаць, таму што закрытых каналаў камунікацыі з Масквой, з прадстаўнікамі Крамля, з экспертнымі групамі практычна няма. Інфармацыя, якую мы атрымліваем, гэта інфармацыя з адкрытых крыніц, праз асобных экспертаў, як правіла, не прамая. Безумоўна, Расія не бачыць магчымасці памяняць цяпер сітуацыю альбо дапусціць транзіту праз новыя выбары. Безумоўна, у іх няма больш прарасійскага чалавека ў Менску, чым Лукашенка. Выглядае, што яны пакуль што ставяць на яго стаўку, трымаюць яго на павадку. Вось гэтая сітуацыя з замахам, яна можа быць спробаю паставіць Лукашенко пад яшчэ большы кантроль і ў яшчэ большую залежнасць ад Крамля.
Нічога добрага ў гэтым няма. Сапраўды на сённяшні дзень Лукашенко з'яўляецца галоўнай пагрозай беларускай незалежнасці, таму што у тым стане, у той сітуацыі, будучы загнаным у кут, ён можа рабіць самыя рызыкоўныя, складаныя, небяспечныя рэчы, у тым ліку прадаваць дзяржаўныя прадпрыемствы і гандляваць суверэнітэтам. Таму нам гэта дапусціць нельга, трэба займаць прынцыповую пазіцыю. У тым ліку пра абарону незалежнасці і спробы абароны суверэнітэту мы будзем гаварыць з нашымі партнерамі, замежнымі партнерамі. Як зрабіць так, каб павялічыць кошт будь-якога ўмяшальніцтва Расіі ў беларускія справы і змусіць Лукашэнку ўсё-ткі пайсці на дыялог. На хвіліначку вярнуся да фільму. Александр Перапечка, эксперт па статыстычных мадэлях і ўсходняй Еўропе, выказаўся так: дзяржаўны пераварот – гэта асноўны спосаб сыходу крывавых дыктатараў. Было б непрафесійна не абмяркоўваць гэтую праблему. Дзяржаўны пераварот – асноўны спосаб сыходу крывавых дыктатараў. Было б непрафесійна не абмяркоўваць гэтую праблему і разнастайныя сцэнары змены рэжыму ў Беларусі. Але, паўтараю, абмяркоўваць можна ўсё, а вось атрымаць сродкі і займацца планаваннем – зусім іншае. І, уласна, хацелася б запытаць Франака, ці ён яшчэ з намі на сувязі, запытацца вашага меркавання. Уласна, ці існавала такая пагроза распрацоўкі плану захопу ўлады, ці выглядае гэта проста на дыскусію, якая, натуральна, кожны з нас хіба абмяркоўвае розныя сцэнары развіцця далейшых падзей у Беларусі? Мы паслядоўна выступаем за мірны пераход да дэмакратыі праз правядзенне новых выбараў. Правядзенне новых выбараў магчыма толькі праз дыялог. Дыялог павінен прыняць рашэнне, хто будзе кіраваць краінай падчас правядзення новых выбараў да таго, як новае кіраўніцтва ўступіла ў законную сілу. На якіх умовах гэтыя выбары будуць адбывацца, якім чынам будзе забяспечаная дэмакратычнасць і празрыстасць гэтых выбараў. Толькі мірныя спосабы транзіту, толькі негвалтоўныя спосабы супраціву. Мы абмяркоўваем усе магчымыя варыянты, як прывесці Беларусь да дэмакратыі негвалтоўна. Менавіта Лукашенко, той, хто развязвае гвалт, магчыма, гэтая правакацыя, якую яны ўчынілі учора і, в прынцыпе, распрацоўвалі доўгі час, гэта спроба эскаляваць і змусіць людзей да гвалтоўных дзеянняў. Таму што ў гэта развязала рукі і спецслужбам, і вайскоўцам, рэжыму, і, магчыма, нават Крамлю. Але мы гэта не дапусцім. Мы павінны ўсё-ткі трымацца дысцыпліны негвалтоўнага супраціву, якая аказвае ціск. Унутры сістэма гніе. Як нехта казаў, пажар на трафяніках. Яно можа ўспыхнуць ад любой іскры. І нават цяперашняя сітуацыя з гэтымі арыштамі, з гэтай справай можа быць той іскрай, якая гэты працэс пераходу, змушэння да дыялогу паскорыць. Але дзеля таго, каб быў дыялог, я таксама ўвесь час гэта паўтараю, што павінна быць два бакі. Святлана Ціхановская, кабінет Святланы Ціхановскай. Увесь час вы гаворыце пра гэта, што ёсць гэтае жаданне дыялогу. Увесь час гэта таксама падкрэсліваюць міжнародныя структуры, што гатовыя да гэтага дыялогу. Але Александр Лукашенко, вось нават у гэтым учорашнім выказванні, ён таксама ні пра які дыялог не гаворыць. Ён гаворыць толькі пра пагрозы, увесь час будзе яшчэ горш і дэкларуе, што нейкі дэкрэт мае падпісаць. Мяне таксама цікавіць, што ён мае на ўвазе пад гэтым эпахальным рашэннем, да якога ён так доўга ішоў і да якое мае зараз фармалізаваць. Я спадзяюся, гэта не звязана з беларускім суверэнітэтам, тэрытарыяльнай цэласнасцю і незалежнасцю. Магчыма, ён спрабуе зрабіць яшчэ адну сімуляцыю дэмакратычнай трансфармацыі, а магчыма, паспрабуе наадварот выкарыстаць вось гэтую сітуацыю з абвінавачваннямі ў перавароце для закручвання гаек, для яшчэ большай хвалі рэпрэсіяў. Яму ж трэба апраўдваць, чаму столькі людзей сядзіць у турмах, чаму іх катуюць, чаму затрымліваюць польскую меншасць, чаму хапаюць журналістаў. Каб гэта апраўдаць, яму трэба знешнія ворагі, яму трэба аргументы, падставы. Ён гэтыя падставы стварае так, як умее, такім старым дзедаўскім КГБшным метадам. Таксама гэта верагодна. Зараз мы бачым спробы сарваць магчымасці дыялогу.
Таму што здавалася, апошні месяц мы дабіліся пэўнага прагрэсу, з'явіліся пэўныя кантакты ў пэўных групах, і мы бачым зараз, што зноў такі адкат назад, зноў эскаляцыя. Ну і тут трэба большы ціск на Лукашэнку. Я думаю, што ціск пры дапамозе і санкцыяў, і разумнай ізаляцыі, ён проста неабходны. Пры гэтым трэба памятаць, што пагроза з боку Расіі, она таксама існуе. Таму гэтая ізаляцыя, она не павінна прывесці да паглынання Беларусі Расіі. Але ці Александр Лукашенко тут просто персанальна не помсціць усім беларусам, бо, уласна кажучы, тое, што ён робіць, гэта выглядае як ненавісць уласнага народу. Я думаю, што ён пацук загнаны ў кут, у якога вельмі мала выхадаў засталося. Ягоная сістэма, якую ён будаваў ўсё жыццё, развальваецца. Адзіныя верныя людзі — гэта салдаты, група сілавікоў, вот тыя красавцы, якія стаялі на рубяжах. І ён адчувае сябе вельмі няўпэўнена. Верныя пакуль маюць грошы, хіба? Яны маюць грошы, дубінкі, зброю, сістэмы абароны, браневікі. І ў гэтым іх перавага. Але ўсё роўна большасць супраць гэта. Маральная перавага на баку народа і пратэстоўцаў. Ён гэта разумее. Ён успрыняў, напэўна, упершыню за сваё прэзідэнцтва, зразумеў, што ён прайграе. І ён зараз спрабуе, магчыма, такім чынам выбудаваць свой патэнцыйны сыход, каб ён заставаўся, калі не героем, то хаця бы не прайграўшым. І тут кожны месяц, кожны тыдзень зацягвання ён прыводзіць усё больш і больш да таго, што ён менавіта сыдзе бясслаўна. І я тут проста хачу яго і заклікаць людзей вакол рэжыму Лукашэнкі прымаць рашэнне самастойна. Не трэба выконваць бяздумныя загады. Дастаткова, каб адзін дзень, адзін тыдзень сістэма прабуксоўвала на некалькіх узроўняў, каб загады зверху, спушчаныя з адміністрацыі, не выконваліся, і тады паваліцца ўся рэшта. Гэтая вертыкаль, яна гніе. Мы бачым гэтыя званкі, якія паступаюць ад рознага рангу вайскоўцаў і чыноўнікаў, некалькі ўжо былых звязаліся за апошнія тыдні. І ўсё кажа пра тое, што ўсе няўпэўнена сябе адчуваюць і хочуць хутчэй развязаць гэты крызіс, і яны віняць у гэтым Лукашэнку. Пытанне, у іх няма проста доступу, магчымасці паўплываць на прыняцце рашэнняў. І мы павінны даць з аднаго боку сілу гэтым людзям, з іншага боку націснуць на адміністрацыю прэзідэнта, каб яна пайшла на саступкі. Ну і таксама хіба важная падзея, тое, што Святлана Ціханаўская неўзабаве ўзначаліць парламенцкую дэлегацыю на парламенцкай асамблеі Еўранэст, якія гэта магчымасці, уласна, дае нам, беларусам. Будзе вельмі гарачы тыдзень 20-га паседжання Еўранэсту. Гэта парламенцкія дэлегацыі 5 краін усходняга партнерства, 60 дэпутатаў Еўрапарламенту і дэлегацыя ад Беларусі, 10 чалавек, якую ўзначальвае Святлана Ціханаўская. Размова будзе пра тое, каб Беларусь была ўключана і была прадстаўленая Ціханаўскай каардынацыйнай рады і палітычнымі партыямі дэмакратычнымі. Будуць прапановы склікаць міжнародную місію высокага ўзроўню па развязанні крызіса ў Беларусі. Мы будзем прапаноўваць сфармаваць такую групу 3+1 для абмеркавання сітуацыі бяспекі ў рэгіёне Малдова, Украіна, Грузія і Беларусь, прадстаўленая Ціханаўскай. І будзем абмяркоўваць таксама супольныя дзеянні на міжнароднай арэне, каб стабілізаваць сітуацыю ў рэгіёне з аднаго боку і забяспечыць дэмакратычны транзіт улады ў Беларусі. Джулі Фішер знаходзіцца ў Беларусі. Парламенцкая асамблея Рады Еўропы абмяркоўвае 2 рэзалюцыі. Адна па выбарах, адна пра неабходнасці дыялогу. Одну рэзалюцыю аўтар лорд Бленкатра, з якой Ціханаўская сазвоньвалася на мінулым тыдні, Александр Луі па дыялогу і па парушэннях правоў чалавека. І будуць званкі на гэтым тыдні з генеральным сакратаром Рады Еўропы, это вельмі высокі ўзровень, з прэзідэнтам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Мы паспрабуем таксама задзейнічаць механізмы Рады Еўропы, таму што гэта і міжнародныя суды, гэта венецыянская камісія, каб яны больш актыўны ўдзел бралі ў беларускім пытанні, ў вырашэнні крызісу, ну і былі больш жорсткія і больш паслядоўныя ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Нам гэта патрэбна цяпер як паветра.
Франак, там прагучала хіба агаворка, хацеў бы дакладніць, што Джулі Фішер не ў Беларусі, ў Літве, так яна знаходзіцца, бо ці яна будзе знаходзіцца ў Беларусі, то гэта яшчэ вялікае і вялікае пытанне, і ці ўвогуле будзе уручаць гэтыя граматы Александру Лукашэнку, калі б яна паехала ў Беларусь. Тут вельмі шмат гэтых пытанняў, безумоўна, за гэтым усім будзем сачыць. Джулі Фішер прылятае, ці ўжо прыляцела, я так разумею, у Вільню, і, напэўна, будуць гэтыя спатканні са Святланай Ціхановскай. Франак, тут такі важны момант. Святлана Ціхановская ўзначальвае гэту дэлегацыю па Беларусі ў парламенцкай асамблеі, але ці будзе нейкі афіцыйны прадстаўнік той улады, якую трымае сёння рэжым? Таксама, ці адзінымі прадстаўнікамі Беларусі будзе дэлегацыя, якую ўзначальвае Святлана Ціхановская? Не будзе прадстаўнікоў рэжыму, будзе Святлана Ціхановская, прадстаўнікі НАУ Паўла Латушкі, штабу Бабарыкі, каардынацыйнай рады, некалькіх палітычных партыяў Беларусі, якія зарэгістраваныя і не толькі. Агулам 10 чалавек. І яны будуць гаварыць ад імя Беларусі. Нашая мэта фармалізаваць удзел беларускай дэлегацыі не на ўзроўні лукашэнкаўскага парламенту, а на ўзроўні грамадзянскай супольнасці. Гэта прэцэдэнт, гэта новае, для гэтага трэба палітычная воля, найперш еўрапейскіх структураў, але я спадзяюся, мы даб'емся. Пакуль Александр Лукашенко раскручвае нейкія змовы, вось гэтыя палацавыя перавароты і гэтак далей у дзяржаўнай прапагандзе, то Святлана Ціхановская цяжка працуе, і, як бачна, яе прымаюць сапраўды на найвышэйшым узроўні як прэзідэнтку. І гэта абсалютна ўражвае ва ўсім гэтым, што б не казаў Александр Лукашенко. Ну і таксама рэзалюцыя парламенцкай асамблеі Еўранэст, яны маюць уплыў, вось мы маглі бачыць на прыкладзе Украіны, але як будзе ў Беларусі, ці прыслухаюцца улады, тыя, хто называюць сябе ўладамі ў Беларусі цяпер, да рэзалюцыяў? Я думаю, што рэзалюцыя будуць мець практычная. Я думаю, што мы не будзем падманваць адно аднога. Мы ведаем, што Лукашенко зараз не чытае ані рэзалюцыі, ён у стане выжывання, самазахавання, самазберажэння. У яго сапраўды там мрояцца замахі на яго, гомельскія падвалы і невясёлыя перспектывы. Ён сапраўды ў страху, у паніцы, туды яшчэ падліваюць бензіну, гэтую паніку і ў гэты ягоны стан. Таму яго трэба зараз рабіць так, каб ён не натварыў яшчэ больш бяды і шкоды. Рэзалюцыі неабходныя, каб ствараць механізмы, інструменты для спадсправаздачнасці, каб запускаліся суды па універсальнай юрысдыкцыі ў краінах Еўразвязу і не толькі, каб можна было ўзбуджаць справы супраць сілавікоў, якія гвалтуюць, катуюць і б'юць невінаватых людзей. Неабходныя, каб адпраўляць маніторынгавыя місіі. Беларусь не ўваходзіць у Раду Еўропы, таму прымусіць Беларусь да выканання немагчыма. Але заахвоціць іншыя краіны Рады Еўропы, куды ўваходзіць у тым ліку і Расія, дзейнічаць больш рашуча, паслядоўна і супольна, гэта магчыма. Ну і памятаем пра законы. Венецыянская камісія – гэта група экспертаў пад Радай Еўропы, якая дае ацэнку законам. Мы будзем прасіць, патрабаваць, каб усе крымінальныя артыкулы, па якіх зараз судзяць невінаватых людзей, актывістаў, блогераў, былых кандыдатаў на прэзідэнта. Артыкул 2334, ён атрымаў прафесійную ацэнку экспертную з боку Венецыянскай камісіі. І мы будзем прасіць і звяртацца потым, у тым ліку да пракурора міжнароднага крымінальнага суда, каб для Беларусі быў вызначаны пэўны трэк, каб беларуская справа, беларускі кейс, усе гэтыя сведчанні, а ўжо сабраныя сотні доказаў, катаванняў, каб яны ўсё-такі знайшлі сваё месца альбо ў Гаагскім трыбунале, альбо ў міжнародным крымінальным судзе і іншых, еўрапейскім судзе, альбо ў іншых міжнародных інстанцыях. Франак, напрыканцы нашай гутаркі, вяртаючыся да гэтай справы, якую Александр Лукашенко раскручвае пра гэтую змову, тут прагучаў вельмі важны момант у ягоным выказванні. Ён кажа, што тут ФБР, не ведаю, якім бокам увогуле з'яўляецца, бо гэта ўнутраная служба Злучаных Штатаў, ЦРУ таксама з'яўляецца. Верагодна, што Александр Лукашенко пра ўсе службы амерыканскія, якія чуў, ён проста іх агучыў. Але ён таксама агучвае
што тут такія загады забойства кіраўніка краіны не могуць праходзіць без самага высокага ўзгаднення, самага высокага ўзроўню. То бок тут відавочна ён указвае на Джо Байдена, на амерыканскага прэзідэнта. Гэта вельмі сур'ёзнае абвінавачанне і для міжнароднай палітыкі, для дыпламатыі. Ці нейкім чынам у Вашынгтоне гэтую заяву ўвогуле заўважылі і нейкім чынам на яе рэагуюць, ці штосьці пра гэта па сваіх каналах ведаеце? Я думаю, што яны самі будуць рабіць заявы. Амерыканская амбасада ў Менску ці дзяржаўны дэпартамент. Тут я не маю права каментаваць, ад іх імя выступаць, але ведаю, што яны ў курсе гэтай сітуацыі. Ведаю, што насамрэч усе ў шоку. Усе ў шоку і ад таго, як гэтая аперацыя была зладжаная, і ад таго, як затрымлівалі людзей у Маскве, і ад падачы, і ад прэс-рэлізу ФСБ. Гэта сапраўды для Беларусі беспрэцэдэнтна. І рэакцыя, я думаю, можа быць вельмі жорсткая на гэтыя дзеянні. Я думаю, што і акрамя санкцыяў могуць быць іншыя, больш рашучыя захады у дачыненні да Беларусі. Я ведаю, што Польшча, Літва разглядала ці разглядаюць магчымасці эканамічнай блякады, у тым ліку закрыццё межаў для буйнога гандлю, для фураў і для чыгуначнага гандлю. Вот розныя дзеянні, як спыніць Лукашэнку, яны ўсе на стале. І тут трэба разумець, што адказнасць і віна ляжыць цалкам на рэжыме за ўсе наступствы, якія вот гэтая ізаляцыя міжнародная можа прывесці. Гэтаму трэба спыніцца ў прадукцыі нейкіх абсурдных серыялаў, чарговых ад Ніка і Майка, а заняцца дыялогам і сур'ёзнымі справамі, калі Александр Лукашенко не хоча чарговых санкцыяў. Хаця пасля гэтага ўсяго цяжка казаць, якія наступствы для яго асабіста будуць. Дзякуй за гэтую размову. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнароднай палітыцы, быў з намі на відэасувязі з Вільні. Будуць гаспадарства сустрэч з амбасадаркай Злучаных Штатаў Джуді Фішер, якая ўжо ў Вільні. І тут вельмі сур'ёзныя пытанні пасля таго, што Александр Лукашенко заяўляў. Таксама чакаем на заявы з боку Вашынгтону афіцыйныя. Ну, а мы на хвілінку перанесемся ў Менск, дзе жыхароў сталіцы запыталі, наколькі рэальна ў Беларусі замова і пераварот разам з забойствам Александра Лукашэнкі. Вы знаете, в последнее время я уже ничему не удивляюсь. То есть, ну, раз он так считает, ну, значит, так может и быть. То есть... Не знаю, мне кажется, нет. Это больше, скажем так, как это больше всплеск в массовую информацию, как по мне. Чтобы как-то, скажем, опять себя проявить. Потому что он вроде бы как показывает себя там раз в месяц. И тут хоп, пропал. Тоже вроде было бы интересно, почему он не попадают в какие-то новостные информации. И тут надо же было себя как-то проявить. Нет, не верим. Ну, так просто не верим. Много чему не верим. В это тоже не верим. Шмат разоў казаў хлусни, так сказать. Поэтому не верим. Я уже даже не знаю в последнее время, чему вообще можно верить, а чему нельзя. Поэтому не знаю, сложно сказать. Не знаю почему. Ну просто такого не может сейчас быть. Я думаю, что таким никто не занимается. Ну, заявлений много, то есть как бы правда немного заявлений. Вот и все. Я ни во что не верю, что он говорит, и как бы не вызывает никакого-то доверия. Ну, потому что он такой человек, вот и все. Просто за 26 лет, что он говорил, ничего не сделал, почему я должен верить в то, что он сейчас говорит? Нет, не верю. Ну, потому что ситуация доходит уже до абсурда. Он пытается удержаться на своем посту и выдумывает каждый раз все новые вещи, которые поверить очень трудно. Но если действительно оно готовилось, то для меня это страшно. Понимаете что? У меня, может быть, тоже есть претензии к этим всем делам, но нельзя это какими-то страшными методами все делать. Да, вы знаете, я, честно говоря, не интересуюсь политикой и не очень хочу вообще в это влазить. Конечно нет. Конечно нет. Зачем? Если бы вы хотели, то есть это давно уже осуществили. А сейчас с учетом этой политики на всех можно, конечно, вешать ярлыки, что все виноваты вокруг. Но мы все прекрасно понимаем, как они работают, для чего они работают.
І всі цудоўна ведаюць, якімі белымі ці чорнымі ніткамі шытыя ўсе гэтыя відэаматэрыялы. Ужо столькі хлусні лілося з дзяржаўных тэлеканалаў, што гэты чарговы фільм, змантаваны нейкім там чынам і з нейкімі фразамі, ну, дзе абсалютна нічога не пацвярджаецца, ёсць шмат супярэчнасцяў. Мала хто ў гэта можа паверыць. Нават шараговыя грамадзяне, не тое, што эксперты і аналітыкі. І спадарства, мы нагадваем таксама пра тое, што за кратамі застаюцца нашыя журналісткі, вось тыя адрасы, на якія можна пісаць Дар'і Чульцовай, Кацярыне Бахвалавай, Андрэевай, у Жодзіна, Савецкая, 22А. Дзяўчыны будуць, напэўна, вельмі і вельмі радыя, калі атрымаюць лісты ад кожнага. Гэта вельмі важна. А ўжо цяпер з намі на сувязі Ігар Ільяш, наш публіцыст, наш аналітык, а таксама прыватна муж Кацярыны Андрэевай. Вітаем, Ігар. Вітаю, калегі. Ігар, ну, напэўна, першае пытанне будзе пра Кацю, пра Дашу. Якія апошнія навіны, што даходзіць з-за кратаў? Ну, варта адзначыць, што вось фактычна сёння месяц з таго дня, як Кацю і Дашу этапавалі з Валадаркі ў Жодзіна. І трэба прызнаць, што значна пагоршылася сітуацыя з ліставаннем за гэты перыяд. Вось у прыватнасці я атрымаў за гэты месяц толькі 2 ліста і 2 паштоўкі. Для параўнання, вось за месяц да таго я атрымаў больш за 10 лістоў ад Каці. І вядома, што таксама іншыя сваякі і калегі, сябры, яны атрымалі, ну, літаральна адзінкі гэтых лістоў ад Каці. То бок сітуацыя пагоршылася. З чым гэта звязана? Ну, конечно, можна адразу першае, што прыходзіць у галаву, што гэта неяк звязана з тым прафілактычным улікам, на які паставілі Кацю, але ну, я з досведу ведаю, што якраз калі толькі арыштавалі Кацю, яна вось у лістападзе снежні знаходзілася ў той жа жодзінскай турме, то там таксама была вельмі кепская сітуацыя з ліставаннем і значна нават горш, чым цяпер, бо і мае лісты амаль там на 90% не даходзілі. Але потым чамусьці пасля Новага года сітуацыя выправілася і лісты сталі даходзіць нармальна ў абодва бакі. То бок нейкай логікі знайсці тут, нейкую логіку знайсці тут цяжка, але ўсё роўна мы атрымліваем інфармацыю пра стан Каці, пра яе настрой, бо регулярно наведвае адвакат. Вось ён быў на гэтым тыдні у сераду, і ён у чацвер ён распавядаў, што Каця знаходзіцца ў добрым псіхалагічным стане. Яна у ёй такі бадзёры, пазітыўны настрой. Што тычыцца фізічнага стану, ну, ось яе такая традыцыйнае абвастрэнне сезоннай алергіі вясной, але ось з улікам ось этого традыцыйнага сезоннага абвастрэння яна адчувае сябе, ў прынцыпе, нармальна. Ну і вельмі важны момант — гэта непосредственно и яе становішча ў турме пасля вось гэтага ўвядзення профілактычнага уліка, такого экстрэмісцкага статуса, так бы мовіць. Гэта, дзякуй Богу, пакуль істотна не паўплывала на яе становішча ў турме, то бок фактычна яе жыццё за кратамі не змянілася ад гэтага статусу. Сергей Зікрацкі, які, уласна, абараняў дзяўчат, сам цяпер страціў ліцэнзію. Ці вы звязваеце ўвогуле гэтыя падзеі са справаю Каці і Дашы? Так, безумоўна, гэта звязана. Не то, што я не думаю, што гэта звязана толькі са справай Каці, бо натуральна Сергей Зікрацкі абараняў шмат людзей і удзельнічаў у шматлікіх працэсах. Ну і важна разумець, што ён не проста абараняў людзей па палітычна матываваных справах, але і публічна выказваўся на гэты конт, займаў заўсёды паслядоўна прынцыповую пазіцыю. І, канешне, ўсё гэта, так бы мовіць, па сукупнасці і пацягнула за сабой вось гэты пераслед і пазбаўленне ліцэнзіі. Так? Ну і, напэўна, таксама тут пытанне пра апеляцыю, якая была, ну, рыхтавалася б Сергеем Зікрацкім, безумоўна, калі б яго не пазбавілі гэтай ліцэнзіі. Як выглядае справа цяпер?
Ну, ніяк істотна на саму працэдуру апеляцыі гэта не паўплывала, бо 23 красавіка, як і планавалася, будзе разгляд апеляцыі па справе Кацярыны і Дар'і у Менгарсудзе. Ну, шчыра скажу, што вось Катя не мае вялікіх спадзеў, не мае вялікіх ілюзій наконт гэтага судового паседжання, бо ну, насамрэч, я думаю, вельмі цяжка у сённяшняй Беларусі верыць у правасуддзе, у судовую сістэму. Але тым не менш, гэта ўсё роўна вельмі важная падзея, бо Менгарсуд мае магчымасць скасаваць гэты вырак і ці прынамсі скараціць пакаранне. І то бок гэта вельмі важны момант, вельмі важная падзея для справы Каці і Дашы. І ў любым выпадку, нават калі нічога не зменіцца, гэта тая пляцоўка, дзе мы яшчэ раз мусім паказаць, прадэманстраваць усяму свету, наколькі незаконны і абсурдны прысуд быў вынесены ў дачыненні Каці і Дашы. Безумоўна, да справы гэтай апеляцыі будзем вяртацца неаднаразова і будзем сачыць за гэтай справай, Ігар, але таксама вось з'явілася толькі што інфармацыя. Амбасадар Злучаных Штатаў у Беларусі Джулі Фішер зрабіла сваю заяву. Яна не можа прыехаць у Менск, бо ёй папросту не выдалі беларускую візу да гэтага часу. З Новага года я вельмі спадзявалася прызямліцца ў Менску. Я была зацверджана на пасаду амбасадара ў канцы снежня сенатам, але на сёння мне яшчэ не атрымалася прыехаць у Менск. ЗША са свайго боку гатовыя. Я была гатовая, і мы чакаем ад беларускага боку адпаведных дзеянняў. Гаворыць амбасадарка і гаворыць таксама пра тое, што збіраецца прыехаць у Вільню і Варшаву. Александр Лукашенко напярэдадні нарабіў вельмі шмат заяваў, з'явілася відэа пра нібыта замову супраць яго, і ўсё гэта дзяржаўны пераварот, які, па словах спецслужбаў, рыхтавалі амерыканскія спецслужбы. Тут Александр Лукашенко нагаварыў, што нібыта сам Джо Байден мае адказваць за гэта за ўсё. Ты таксама рабіў сваю аналітыку гэтай справы, гэтага відэа, якое з'явілася, гэтых заяваў. Якія галоўныя высновы з гэтага ўсяго? Ну, аналізаваць, на мою думку, саму сутнасць вось гэтай змовы, так бы мовіць, ну, не мае сэнсу, просто таму, што гэта відавочная параноя, гэта нейкая гісторыя з падобная на нейкія там фашыстска-трацкісцкія змовы часоў вялікага тэрора пры Сталіне. То бок сур'ёзна да гэтага ставіцца нельга. Але вот што звярнула маю ўвагу, гэта той факт, што вельмі актыўна ўцягнуты ў гэтую справу ФСБ і Расія. Я падкрэсліваў, што вось ФСБ нават апублікавала афіцыйны прэс-рэліз, што ў такіх сітуацыях, калі супрацоўнічаць пуцінскія і лукашэнкаўскія спецслужбы па палітычных справах, все ж звычайна не здаралася такого, тым больш яны робяць такую гучную заяву, што рыхтаваўся дзяржаўны пераварот. І ўжо сёння мы бачым, што і па расійскім дзяржаўным тэлебачанні працягваюць гэтую лінію. Тут, канешне, бачна, што Пуцін падыгрывае Лукашэнкі, і больш за тое, я думаю, што падыгрывае вельмі з нейкіх практычных разлікаў для сябе, як ён збіраецца гэта выкарыстаць. У мяне ёсць две версіі. Або ён такім чынам падштурхоўвае Лукашэнку да вось гэтай так званай канстытуцыйнай рэформы, пра што Масква гаворыць яшчэ са жніўня 2020 года. Вот так бы мовіць, глядзіце, тут якраз нейкія замахі, перавароты рыхтуюцца, трэба хутчэй нешта мяняць, каб зрабіць вось гэтую палітычную сістэму лукашэнкаўскую больш неяк стабільнай і трывалай. Або іншы варыянт, гэта свядомая лінія на пагаршэнне, эскалацыю стасункаў афіцыйнага Менска з Захадам, і Путін фактычна хоча уцягнуць у адкрытую канфронтацыю Лукашэнку з Захадам і Украінай. Якраз на фоне таго пагаршэння сітуацыі вайскова-палітычнай у рэгіёне і імавернасці распачынання гарачай вайны на Донбасе і ў Крыме.
Ну, звичайно, фільми, які робяться, засновані не на фактах, так, то там вельмі шмат нестыковак можна заўважыць. Што, магчыма, у фільме тэлеканалу АНТ заўважыў ты, што кідаецца ў вочы і супярэчыць рэальнай сітуацыі, якая магла б адбыцца? Ну, самое галоўнае, што мы мусім разумець, што гаворка ідзе пра нейкія тэарэтычныя размовы людзей, якія, в прынцыпе, па своей специализации, ну, Федута там политолог, эксперт, палітычны аналітык, политтехнолог, ён, в принципе, мусіць не разважаць і пралічваць розныя варыянты. І прадстаўляць вось гэтае разважанне як нейкае рэальнае дзеянне, ну, вельмі, ну, гэта смешна. Ну, і да таго ж трэба разумець, што любую размову, любыя планы нават, калі яны абмяркоўваюцца, іх трэба разглядаць перш за ўсё з разліку таго, наколькі яны рэалістычныя. Ну, калі мы з вами будем зараз размаўляць пра тое, што трэба бомбіць Луну, хутчэй за ўсё сур'ёзна да гэтага ставіцца немагчыма, бо ў нас няма ніякіх рэсурсаў для таго, каб бомбіць Луну. Вось, і прыцягваць за гэта да адказнасці было б смешна. В прынцыпе, тое ж самае можна сказаць і пра сітуацыю з гэтай змовай, так бы мовіць. Бо Федута, ні Федута, ні Зянковіч, ні Кастусёў не мелі ніякіх рэсурсаў і механізмаў для ажыццяўлення такого кшталту пераварота ці замаха і гэтак далей. Нам сказалі ў гэтых сюжэтах пра нейкіх апазіцыйна настроеных беларускіх генералаў, але не паказалі, не назвалі іх. І наогул нешта я сумняюся в тым, што у беларускай арміі ёсць такія апазіцыйна настроеныя генералы, якія бы вырашыліся на тое, каб сустракацца з Фядутай, Зянковічам і абмяркоўваць нейкі пераварот, прычым рабіць гэта ў Маскве. Ну, гэта настолькі дзіўна, неправдападобна, што, ну, зноў жа смешна гэта сур'ёзна аналізаваць. Але ўсё ж такі ў гэтай, я ўвесь час таксама кажу, смешнай гісторыі ёсць вельмі сур'ёзныя наступствы, асабліва і для гэтых людзей, якія знайшліся цяпер за кратамі у КДБ. Чаму б Маскве проста не змяніць Александра Лукашэнку, калі ён так ім перашкаджае? А мала таго, што яны ўвесь час показваюць, што яму дапамагаюць, то яшчэ і ўдзельнічаюць у гэтай абсалютна абсурднай, нерацыянальнай гульні. Складанае пытанне, бо сапраўды, калі б Крэмль дзейнічаў з практычных меркаванняў, з рацыянальных меркаванняў, то ён бы заняў бы іншую пазіцыю яшчэ б у жніўні, верасні. І тое, як паслядоўна Пуцін падтрымлівае Лукашэнку, гэта насамрэч здзіўляе і дэманструе, што параноя, яна не толькі ў Менску ёсць, не толькі у рэжыма Лукашэнкі, но і рэжыма пуцінскага, які чамусьці баіцца, што любыя змены ў Беларусі прывядуць да таго, што там, я не ведаю, там будуць базы НАТО, ці адразу Беларусь уступіць у еўразвяз, і гэта неяк сапсуе геапалітычнае становішча Расіі. Гэта ўсё, ну, насамрэч беспадстаўна, і у доўгатэрміновай перспектывы, безумоўна, дзеянні Масквы, яны пагаршаюць геапалітычнае становішча, геапалітычныя, так бы мовіць, пазіцыі Расіі ў Беларусі на доўгатэрміновай перспектывы. Бо, безумоўна, цяпер любы іншы урад, любы іншы прэзідэнт у Беларусі, ён будзе сыходзіць з таго, што Расія — гэта краіна, якая паслядоўна падтрымлівала рэжым Лукашэнкі, які праводзіў беспрэцэдэнтныя масавыя рэпрэсіі і фактычна падтрымліваў такім чынам Крэмль гэты тэрор супраць беларускага народу. Лукашенко таксама ўвесь час паўтарае гэтую мантру пра зброю. То это зброя ў тайніках, то нейкая выбухоўка, то нейкія тоны зброі, якую вязуць нібыта праз украінскую мяжу, што выклікае абурэнне афіцыйнага Кіеву. Вось гэтая зброя, якую ніхто ніколі, уласна кажучы, і не бачыў. То бок, гэтыя словы Александра Лукашэнкі, ну, яны ўжо хіба не могуць увогуле ўспрымацца усур'ёз на міжнароднай арэне. Менавіта па гэтаму хіба няма ніякай сур'ёзнай увагі нават з боку амерыканскіх тэлеканалаў альбо амерыканскіх дыпламатаў, бо да гэтага моманту абвінавачанні самога прэзідэнта Байдена застаюцца без увагі. Абсолютно так, менавіта так, бо
заявы Лукашэнкі яны настолькі неабгрунтаваны, і гэта працягваецца зразу ў раз. Таму насамрэч ужо сур'ёзна гэта ніяк не каментуюць. Але гэта патрэбна для вось нагнятання гэтай гістэрыі таталітарнай у дзяржаве, каб такім чынам абгрунтоўваць далейшыя рэпрэсіі. Ну і трэба ж разумець, што в прынцыпе масавыя рэпрэсіі яны заўсёды маюць два складнікі. Гэта не толькі вялікі тэрор, ён не толькі арганізоўваецца і ініцыюецца зверху, але ён падштурхоўваецца знізу. Мы ведаем уже по гісторыі 37-38 год, калі зверху спускалі нейкія ліміты на арышты і расстрэлы, а знізу прасілі павысіць гэтыя ліміты. Вось насамрэч я думаю, што вось гэтай механізму унутранай логікі вялікага тэрора яны зараз паўтараюцца ў Беларусі. Я не думаю, што Лукашенко асабіста выдумляў гэтую гісторыю з Янковічем, Кастусёвым ды Фядуты. Я думаю, што гэта праявілі ініцыятыву кадабісты, а ён зачапіўся за гэта, зачапіўся потым за гэта Путін, Лубянка. І вось мы бачым вось гэты насамрэч цырк, калі спрабуюць гэтую абсалютна нерэалістычную гісторыю паказаць всяму свету, пераканаць, што нібыта тут рыхтавалася нейкае злачынства. Ну, хаця б пры гэтым вы абсалютна правильно падкрэслілі, што гэта і страшная гісторыя ў тым плане, што гэтыя людзі, яны за кратамі, і ім пагражае вельмі сур'ёзнае пакаранне за тое, чаго яны не рабілі. Пры гэтым Александр Лукашенко гэта, як мяркуеш, добры актор, які ўвесь час гуляе сваю ролю перад камерамі, вось збірае то на суботніку, то яшчэ дзесьці гэтых прапагандыстаў, і ім гэта ўсё выказвае. Ці гэта ўжо нейкая вера, уласна кажучы, Лукашэнкі ў тое, што ён кажа? Я думаю, што тут ёсць і такі складнік, бо, безумоўна, ён актор, і вельмі часта ён відавочна хлусіць, і, напрыклад, калі ён сцвярджае, што за ім большасць, я упэўнены, што сам гэта не верыць ніколі. І дзеянне яго за апошнія 8-9 месяцаў якраз дэманструе, што ён цудоўна разумее сваю рэальную электаральную сітуацыю. Але без пэўным сэнсе параноі таксама не абыходзіцца. І калі вельмі, так бы мовіць, актыўна іграць, гуляць у гэтую гульню, то пэўны момант ты пачынаеш сам сабе верыць. Гэта, зноў жа, такі ўзаемазвязаныя падзеі, калі ты з аднаго боку і выдумляеш нешта, а потым і сам пачынаеш патроху ў гэта верыць. Дзякуем, Ігар, за гэтую аналітыку, дзякуем за размову. Ігар Ільяш, наш журналіст, аналітык, а таксама муж Кацярыны Андрэевай, нашай калегі, якая знаходзіцца за кратамі разам з Дар'яй Чульцовай. Дзякуем. Дзякуй, Ігар. Я хацела б толькі нагадаць пра яшчэ гучную справу, якая пачалася падчас выбарчай кампаніі. Гэта ператрусу Белгазпромбанку і заведзеныя крымінальныя справы. Сёння пастуюць пытанні, бо пасля ператрусу сілавікі аддалі дакументы з ячэек тых грамадзянаў, якія іх там мелі, але грошы вярнулі далёка не ўсім. Вось хіба такая яшчэ кропка сённяшняга эфіру, пра уласна, якая і кажа сама за сябе, пра ўсе гэтыя гучныя справы і гучныя фільмы і абвінавачанні. Гаспадарства, наш дзённы эфір падыходзіць да завяршэння. 253-й дзень беларускіх пратэстаў сёння, але гэта не азначае, што Белсад спыняе сваю працу. А 21-й гадзіне заахвочваю абавязкова быць з намі. Ужо з жывога эфіру ў студыі выйдзе студыя Белсад тыдзень, падсумавання падзеяў гэтага тыдня з Ігарам Кулеем, а напэўна таксама тэма вось гэтага захопу, забойства Александра Лукашэнкі вернецца і ў вечаровым эфіры і будзе таксама грунтоўна аналізавацца. А для вас працавалі Юлія Лабанова і Сергей Падсасонны. Гаспадарства, да сустрэчаў. Дзякуем.
Дарья Чельцова. Знову вітаємо наших глядачів на площі Перемена. Затриманих докладно тут будуть десятки, коли не сотні. Тепер у двері квартири, де ми знаходимося, позвонили. Ми не ведаємо.